Заняволіла і ослябіла, каптюры глыбію задзіла. Яна тая некім здаецца, як інфекцыя знішчае месца. Разгадала твою яна слабасць, неўзаметку няшчасце падкралась. Лола будзе танцаваць на ваших магілах, такая милая. Лола будзе танцаваць на ваших могилах, такая милая. Лола будзе танцаваць на ваших могилах, такая милая. Лола будзе танцаваць на ваших могилах, такая милая. Як інфекція знішчае месца, яд хавае, паказвае радасць, без сумневу верылю святасць. Лола будзе танцаваць на ваших могилах, такая милая. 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 Усяго мала прасная страва, пацаладжальнік можа на. Трымайся, пакуль не досыць, божа, ці жыццю трывожана. Ды та чорта сінгулярнасць, усё адначасна нічога. Хай будзе пам, а што, а пасля мы танчым на ўсюх у тебя, да. Рушанец першы, другі, толькі, на жаль, не ў трэці. Мы прачнёмся іншымі, праўда, толькі зноў на пачатку. З паляўнічых і спіральнікаў да вегетарыянства. Хай будзе бам, а што, а пасля мы танчым на ўсюх у тебя, да. Звісае ўніз галавой, табе так пасуе чорная сукня, цябе стварыў Бог, каб была удавой. Каджіма, інвенцію, тубімая, бридж-бэбі, святая ікона ў стылі дада. Я буду з табою танцорам на свяце, дзе гора, не гора, бяда, не бяда, дэкадансавы дэнс, поту пясочак, хай носам кроту бензін нашай ночы. З лузу зляцелі, але ж дурачкі, рэйс без пасадкі ніхто не саскоча. Які ў нас курс, па што ідзеш воўча, суця ад краю, інакш прыйдзем мы. Больш чым каханкі, менш чым сябры, гары яно гарам, гарам гары. Бяда. Уже ніхто не стаў на дрылу.
зразумеем яе сутнасці, але давяраем ёй заўсёды. Гэта адзінае пачуццё, здольнае выйсці за межы, і без яе палала б усё, зламаныя крылы. Любоў заўсёды боль, таму што мы рана ці позна адзін аднаго губляем, хоць мы адно толькі зверху апострав. Любоў заўсёды боль, таму што мы рана ці позна адзін аднаго. Так, здаецца, прапердзівся мікрафон. Усім вітанкі. Хто тут ёсць? Спадзяюся, што хтосьці тут ёсць. Ха-ха-ха-ха. Добра. Незвычайны дзень, ну, крыцей, звычайны, але ў тым сэнсе, што я звычайна не стрымлю у суботу, таму разумею, чаму тут можа нікога не быць. Давайте я святло подрублю, я зараз толькі усвядоміла, што не ўключана. О, як яно мне у вока ляснула, матка боска. Ось, карацей. Ой, не туды. Рано. Рано. Добра. Халера з ім. У чым сёння сэнс? Я хацела пастрыміць Life is Strange. Вось, але справа ў тым, што дагэтуль я падумала, што я паспею сабраць свой канструктар. У мяне вось ёсць канструктар у выглядзе палароіда. Я думала, вось я такая класная. Вітанкі, Шагрэль, вітанкі. Я думала, такая класная, зараз як зберу і буду на стрыме хваліцца. Але я не паспела. У мяне засталася апошні пак дэталяў, таму будзем на стрыме збіраць. Таму што я хачу яго сабраць ужо, калі я распачала. Таму соркі. Зараз будзе стрым, так бы мовіць, падсмактаны ў спадара Лепуса. У пэўным сэнсе. Ну, я не ведаю, мне западло мяняць катэгорыю. Халера з ёй, хай будзе такая катэгорыя. Я ўсё адно потым яе буду мяняць, таму... Вось, карацей, у мяне ёсць інструкцыя. Так, давайте я вам яе так покажу на тэлефоне. Таму што я зразумела, мне так прасцей, я магу хаця б паглядзець з усіх бакоў, што там адбываецца. Глядзіце, як яна робіць. Вось. Таму вось моя інструкцыя. Вось у мяне што ёсць зараз. Вось. Я паспела чаго сабраць і яшчэ скрыначку для палароідаў. Яна прыйшла і сышла. Таму што яна котка і ходзіць сама па сабе. Элечка! Яна мяне насамрэч не слухае. Але паспрабаваць было варта. Вось, карацей. То бок тут засталось, ну, карацей, корпус збольшага і завяршэння. Літаральна апошняя торбачка. Не, фатаграфаваць ён не зможа. На жаль. Добра, я пакуль што адкіну ў бок. І будзьма... Давайте я запушчу... Хаця, мабыць, няхай будзе плейліст з ночы, халера з імі. Будзе ім рэклама. Пагналі. Я толькі зараз заўважыла, што, ну, кшталту гэта папера, але яна тут пра ўсё адно з пластыкам унутры, а я ўжо закінула астатнія паперкі ў паперу. Прыйдзецца разбіраць смецце цяпер. Вось такая торбачка. У чацвёртай такая торбачка.
2 торбачкі. Ух, гэтыя торбачкі. І яшчэ да халеры канструктара. Я яго кідаю звычайна. Ну, сёння кідала на ложак сабе. Мне так прасцей будзе разбірацца. Добра. Нам трэба, паказвае ружовеньку на 4 на 2, ружовенькая і аднёрачка плоская. Так, давайте я адчыню тое, што мы маем. Блін, вось ты сказала пра катэгорыю, цяпер яно мяне бянтэжыць. Добра, не глядзячы на тое, што мне западло, я памяняю катэгорыю, каб было справядліва. Блін, гэта... як яна называецца? Just chatting. Чомусь я заўсёды хачу напісаць just talking. Всё, just chatting. Блін, ці окей, мабыць, мне... Не. Напэўна, гэта адзіны нармальны варыянт. Што куды прыладзіць. Як твоя справа, Шаграэль? Ці у вас таксама спякота сёння? У нас просто жесть. Ну, зранку была больш-менш, было надвор'е прыемнае. Ну, тым сэнсе, я люблю спякоту, але, ну, было пасмурна і трошкі можна было перадахнуць пасля спякоты. Але зараз зноў пачало жарыць немагчыма. Я трошкі плаўлюся. Добра, што... Ну, я спадзяюся, што заўтра будзе больш-менш нармальнае надвор'е, таму што калі яшчэ заўтра такое будзе, я памру. Бо у мяне яшчэ праца з ранку да вечара. Можна ж, дарэчы, зрабіць, каб катэгорыю змаглі змяніць мадэратара праз каманду. Божух, ну я сама не ўмею праз каманду мяняць. Таму так сабе тэма. Добра, мы едзем. Ну і плюс мае мадэратары зараз адпачываюць. Абое, я думаю. Я спадзяюся, што яны адпачываюць. І файна бавяць час на выходных. Я сабе планы ніякія не прыдумала, таму што мне ўсё адно кажу заўтра на працу. Не было жадання нешта прыдумляць, кудысьці лезці. Всё. Знайшла. Ось яна. Сюды. Гэта, дарэчы, ведаеце, так прыемна было нарэшце пазбіраць гэты канструктар, бо мне яго краш падарыў вось літаральна там за тыдзень ці колькі, як я зламала руку, і зараз я, ну, вось гэтай рукой, атрымліваецца, збіраю нарэшце гэты канструктар. Можна лічыць, што кшталту, ну, гэта не канец маёй рэабілітацыі, але вельмі файны яе этап, дзе я магу, не асабліва задумваючыся, ўжо гэтай рукой вось збіраць канструктар, таму што гэта такая праца на вельмі дробную маторыку і абсалютна нармальна сябе адчуваю. Вельмі прыемна думаць пра гэта. Так, мне здаецца, не гэта. Вялізная штука трэба. Яна будзе тутака. Вось яна, вялізная штука. І вось гэта. Справа няблага. Учора апошні дзень лячэння быў, і вушка ўжо некалькі дзён чуе лепей за здароўе. Ой, класна, класна, класна. Я вельмі радая. Палез у Adobe Premiere. А навошта табе у Adobe Premiere? Ты нейкія эфекты знову для сябе робіш? На дворы пакуль пойдзе не спякотна, але не прахалодна. Ну, галоўнае, калі яно нармальнае, то гэта вельмі крута. Таму што зараз гэта heatwaves, ну, кшталту хвалі цяпла,
па Еўропе, ну не толькі па Еўропе, насамрэч па ўсім свеце, і вельмі вельмі дужа спякотна, так я не туды. Ось цяпер усё правільна. Карацей, вельмі спякотна, вельмі непрыемна на вуліцы. Давайте, ось так, вам будзе бачна хаця б, што адбываецца ў мяне на экране, і мне трошки больш зручна. Так. Цяпер мне трэба... Вось, чым мне падабаецца прыкладанне, таму што ў мяне, вядома, часопіс, ну, часопіс інструкцыя. Яна, дарэчы, вельмі прыгожая, глядзіце, якая. Тут яна аформленая, ну, аздобленая нават не толькі як інструкцыя, тут на пачатку ёсць вось нібыта часопіс пра гэты фотоапарат Polaroid, вельмі прыгожа. Дык крыцей, часопіс файна, але мне падабаецца, што тут можна, бачыце, вярцець па-рознаму гэтыя дэталі і канструктар, і гэта мне дапамагае, таму што я насамрэч не вельмі дасведчаны ў зборы Лего, і, ну, адрозненне ад Краша. Я думаю, ён бы ўжо паспеў ўсё сабраць, а я вельмі шмат туплю, я не ўсё разумею, ну, логіку пакуль што я не зусім разумею ў канструктары, у тым, як працуе Лего і як там усё патлумачана. Таму мне складана бывае, і вельмі крута, што вось тут можна ўсё павярцець на кожным з этапаў, бачыце, і параўноўваць, вось літаральна вось так вось глядзець, кшталту хопа, і ўсё, і памыліцца вельмі складана. Добренька, цікава, што цябе атрымаецца. Вітанкі, Кацін, дзякуй вялікі за рэсап. Слухай, ён у мяне паказаўся, напэўна, таму што мне зараз сцэна не вельмі звычайна. Давай я вярну на сваю звычайную сцэну, тут не будзе бачна майго твару, дарэчы. А ці ён вам трэба? Давай я... Во. Я магу яго паўтарыць? Ці не магу? Божухна. Я націскаю, каб яно паўтарылася. Яно не паўтараецца. Прабач. Блин, трэба было заставацца на гэтай сцэне. Цяпер алёрт Кацін не паказваецца, капздец. Добра, давайте, будзе не так прыгожа, затое я нічога не прапушчу. Ось сюды давай. Блин. Канешне, Streamlabs, я ўжо насамрэч, не глядзячы на тое, што я фанатка Streamlabs, ён мне вельмі падабаецца, але ён ужо задзяўбаў тым, як ён нестабільна працуе, напэўна, буду спрабаваць карыстацца пасля АБСамі гэтымі вашымі. Ой, так, добра, Кацін, дзякуй вялікі за тое, што застаешся ў Кацінай сям'і ўжо 13 месяцаў. Мур-мур-мур, мяу-мяу-мяу. Не паказваць алерты кляты. Зараз я паспрабую яшчэ праз іншую прыладу яго паказаць яшчэ раз, таму што мне шкада. Хвілінку. Events. Покажи мне Кацін. Покажи мне Кацін. О! На! Блин. Подо мной. Так. Слух нормально, покажи, Кацін. Ось. Вось, Кацін, ось. Годзе котачкі, мяу-мяу-мяу. Цудоўна. Мур-мур-мур. Дзякуй вялікі за то, што застаешся ў Кацінай сям'і. Мур-мур-мур. Мяу-мяу. Ты зараз скажу. Вось ты была вось такой. Вось такой. Смол. А стала вось такой уже. Вялізнай коткай.
Добра, пачытаю, што там яшчэ было ў чаце. Сабе таксама хачу ружовы альбо чырвоны боксаўскі кантролер, але ў нас нічога цікавага, толькі персікавы змяты, трохі уродлівы на мой густ. Ты... Ага. Слухай, вось наконт гэтага кантролеру, дарэчы, мы з тобой можам дамовіцца ў гэтым сэнсе, карацей, звычайныя колеры, яны сапраўды даволі аглі, непрыемна выглядаюць, і гэта кастамны. Я збірала кастамны, то бок на сайце там контролер Lab, ці як яны называюцца, Xbox-аўскі. І я падбірала колеры спецыяльна, каб усё было пад мой вось ружовенькі сетапчык. Вось, усё астатняе. Гэта ўжо пасля таго, як у мяне з'явіліся навушнікі і мышка, кшталту я спецыяльна падбірала ўжо, каб яно было пад усё. То бок, калі хочаш, мы можам дамовіцца, ты сабе зробіш, ён прыйдзе мне, а потым я табе яго дашлю. Чаму не? Вітанкі, арыганы, вітанкі! Ну вось, карацей, кацінка, што я не ведаю, як гэта можна зрабіць, але, напэўна, неяк можна. Што я магу за цябе замовіць, яно прыйдзе да мяне, а потым я табе дашлю, і будзе у цябе цудоўна прыгожа. Ён прыкладна столькі ж каштуе. Давай я зараз праверу, што зараз па коштах. Xbox, контролер... Xbox контролер. Где тут обрать? Ось, Xbox Design Lab. Запроектуй контролер. Ну вось зараз ён каштуе ў мяне, я вось бачу, звычайны 300 злотых. Ну, гэта кшталту нават менш за 300 рублёў. Там, напэўна, можна дадаць усялякія штукі. Вось, давай пакажу. Ну вось, напрыклад, ружовы. Тут можна просто зараз накідаем усялякага. Амаль што свой сабрала. Вось, і атрымліваецца... вось тут нейкія дадаткі ёсць. Ну, вось 317, гэта менш за 300 рублёў. Вось, і ўсё. Мне здаецца, дастаўка тут бясплатная. Таму... Усё. Чым адрозніваецца проста геймпад Xbox Elite? Я не ведаю. Шчыра, я не скажу. Я нават не разглядала Elite, таму што гэта занадта дарагавата для мяне. Я ўсё ж такі не настолькі шмат зарабляю. Мне, насамрэч, мяне абсалютна задавальняе вось гэты геймпад. Звычайны не Elite. Проста ён ружовенькі, класны. Усё з ім файна. Напэўна, у Elite будзе сілкаванне на акуме, таму што ўсё ж такі тут батарэйкі. Класна было б, калі б ён быў на акуме. Але ў мяне акумулятарныя батарэйкі. Вось, гэта шэранькі з Ікеі, таму не тое, каб я дужа пакутую ад таго, што вось мне іх трэба зараджаць. Ну, зараджаю. Мне ў дзяцінстве канструктары Лего будаваў з іх розныя праекты, каб з імі гуляў мой малодшы брат. Мне проста гуляць было нецікава, толькі праектаваць нешта новае. І гэта файна, гэта ж частка забавы. Крута, што было, потым каму гэта аддаць. Напэўна, табе спадабаюцца зараз канструктары для дарослых, таму што мы ж збіраем канструктар там 18+ для дарослых, то бок проста, каб ён стаяў на палічцы прыгожы. Я ўжо кацін па скадзе хадзілася першы раз, як сабралася набыць зуб. Зараз сабралася, пралка здохла. А божухна, нешта табе лёс не дае. О, котка прыйшла. Пелечка, хочаш паабдымацца? Яна не дурная, яе так проста не прывабіць.
Гляди, а конструктор я тебе нюхать не давала. Иди. Только не полюй на конструктор, Сонечка. Добре. О, ні. Прийшла господиня. Ой. Все, контент. Тут только так. А, тут все зачинено, все нормально. Та нічого я не... Не-не-не, гэта дроты, не трэба трогаць. Не чапай дроты. О, не! Яна... Яна зараз на клавіатуры нешта парабіла. Так, Кіця ўсё збярэ. Вось вам кіцячая дубка, вось яна. Все, дзякуй вялікі табе за кантроль якасці. Ого, у Мінску знайшла ружовы і фіолетавыя кантролеры, як заўжды ўсё самае цікавае мінчукі сабе заграбасталі. Ну, відаць, всё мінчукам гэтым сталічным. Трэба не спакушаць так. Як у свеце, як адлюстроўвае. Вось. Карацей, насамрэч, ой, яна мне пераключыла, дарэчы, на стрімдекі старонкі. Карацей, я вельмі раю кшталту лепш набыць такі кантролер, чым нейкі іншы. І я разумею, што, мабыць, гэта кастомныя кантролеры гэта зашмат, але вось я радую, што я не пашкадавала і набыла сабе менавіта кастомную, таму што атрымліваецца, што вось ён менавіта такі, які я сабе хацела мець. Кшталту вось ён для мяне ідэальны, 0 наракання, усе колеры мне падабаюцца, таму супер, 10 з 10. Дубка бухната. Яна, дарэчы, вось гэтая пісінка, яна кшталту пухнатая, але ну вось не настолькі пухнатая, як бываюць коткі вельмі пухнастая, вось, але яна такая мяккая, што калі ты яе проста, калі яе чапаць, то, ну, гладзіць, то яна сапраўды вельмі пухнастая і мяккая. Вось не скажаш нават на погляд. Зараз пашукаў на OLX, можна набыць Xbox Series S разам з кантролерам за 480 злотаў. Але навошта табе Xbox Series? Ну і калі табе хочацца Xbox Series X, да каля ласка. Вось мне не трэба Xbox Series X, таму я проста сабе набыла кантролер. Ну я разумею. Ну вось глядзі, я дасылала падарунак, напрыклад, свайму брату на дзень нараджэння, і ўсё даехала. Ну, я кшталту разумею, што па-ўсякаму можа быць. Але, здаецца, мажліва. Я магу, ведаеш, каб не чапляліся, проста адправіць нешта свайму брату, а ён, напрыклад, табе еўрапоштай дашле. Колькі тут? Раз, два, три, все правильно. Готово. Так, это не тут. Эта штука.
М. Вось яна. І кругленькая. Ага, во. Бачите, знову система така, що яно ось тут виглядає быццам бы ну по одному, як одна деталь. Вось я яе кручу, і яно вже виглядає, тут бачно, што яно тут скругленае. Ну, вельмі зручна. Файна, што я усталявала гэта на телефон. Так, 1, 2, 3. Можна а канструктор глядзець на польскім сайце. Я магу зараз у чат даслаць. Во. Ён, мне здаецца, агульны сайт для ўсіх. Паглядзі. Я табе магу потым даслаць адрас, куды табе дасылаць. На боксе ёо апскейл варыянты старых гульняў. Напрыклад, ну, там 4К 60 FPS першы РДР. Ну, я не гуляла першы РДР. Я хачу неяк паспрабаваць, але, шчыра кажучы, я не дужа зацікаўленая, таму, ну, не зусім для мяне контент. Гэта па-першае, па-другое, ну я магу крыцей зразумела, навошта ён можа быць трэба, але мне не цікава, таму што я б напэўна хутчэй ужо пагуляла у алдовыя гульні на сваім Nintendo Switch, таму што я на ім не так часта гуляю. Я яго купляла, каб мне, па-першае, мне хацелася кансольку ад Nintendo, па-другое, кшталту мне хацелася, каб у мяне была кансоль, каб я магла гуляць у дарозе. І мне падабаецца, таму што я сапраўды ў нешта гуляю ў дарозе, час хутка бяжыць, прыемна, дужа. Калі ёсць такая кансолька. Дык вось, там жа ёсць падпіска на Nintendo. Карацей, там ёсць падпіска, дзякуючы якой можна гуляць у гульні з папярэдніх пакаленняў кансолей, і я неяк падпішуся, напэўна, і буду гуляць. Ну, не на стрыме, вядома, таму што ў мяне лайт-версія. Я ж купляла, каб у дарозе было файна гуляць. Гэта мне памер быў больш важны, і тое, што ён ружовенькі. Не працуе, блін. Давай пасля стрыма я пагляджу, што можна зрабіць. У крайнім выпадку мы можам з табой, я табе патэлю ў Дыскордзе, мы можам з табой разабрацца, ты там мне будзеш казаць, што націскаць. Я табе збяру твой кантролер мараў, і там разбярэмся. Окей? Так, што я збіраю? Я збіраю... Крыцей, да стрыма я хацела сабраць палароид. Я казала, у меня есть конструктор у выглядзе палароида. Я яго ўсё ніяк не збірала, таму што спачатку было улом, пасля у мяне рука была зламаная. І вось, нагода, нарэшце, ўжо стрымы па Life is Strange. Ідэальная нагода сабраць і потым хваліцца. Вось, і... я пачала дзесьці о 12:00, я вось і не скончыла, але ў мяне засталася апошняя торапачка, таму я вырашыла ўжо збіраць на стрыме. Вось, таму вось мы і зараз збярэм і буду хваліцца. Ну, стрым зборкі гэта такое сабе, таму што я ж там усё адно буду свяціць потым сваімі персанальнымі дадзенымі, мне не хочацца. Ужо разбярэмся... О, так, зарана. Разбярэмся прыватна, так бы мовіць. Вось цяпер правільна. У дарозе я б хацеў набыць Steam Deck OLED, але шкадую грошай на гэта. Не шкадуй. Ну, в сэнсе, я разумею, што ён каштуе, канешне, не тое, каб замала, але вось праўда, у Краша ёсць Steam Deck, у яго не OLED, але ў яго звычайны Steam Deck, і вось шчыра, ён таксама не можа нарадавацца, у тым сэнсе, што столькі гульняў можна пагуляць, плюс
Давайте іншы плейліст уключу. То гэта ўжо па коле пайшоў, паходзе. Дык вось, чым я спынілася. Так, карацей, яму суперфайна у дарозе, там, напрыклад, кудысьці ехаць, ужо не так напружана, не так бесіць сядзець недзе ў цягніку 4-5 гадзінаў. Можаш пагуляць у тое, у што планаваў. Кайфова. Ура, ура, ура! Вітаю! Я хачу ведаць усё. Ну там затое ж... Там же зараз зніжкі суперскія. Таму супер. Я хачу ўсё ведаць. Ці ты будзеш стрыміць, ці сама будзеш гуляць? Вось, такая дэталька дзіўная, глядзіце. Капздец. Я такіх не бачыла. О, нас віншуе аплікацыя з тым, што мы назбіралі. Давайте я праверу, ці ўсё правільна. Ну, здаецца, ўсё падобна. Мне было такое з гэтым канструктарам, што мне прыйшлося 2 разы кое-чаго перазбіраць. Так, гэта сюды неяк. Ага, все зразумела. Тут, карацей, вось гэтая штука. Тут, бачыце, ёсць крапленне, трымалачка. І вось гэту трымалачку трэба ў гэтыя пазікі. Зараз все будзе. Галоўнае, правільным бокам. Все, клас. Ага, мы цяпер будзем будаваць вось гэтую частку. Добра. Так. Прыкладанне класнае і не. Ты не маеш рацыю, дарэчы, вітанкі. Ёсць інструкцыя, але мне проста прыкладанне больш зручнае, таму што я магу паглядзець з розных бакоў. Вось, мне больш проста з прыкладаннем, таму што яно вось дапамагае усе дэталі разглядзець. Я ўжо казала, што я не вельмі дасведчаная ў зборы лего, вось, таму я магу лахануцца, і гэтае прыкладанне, яно мне дапамагае менш, ну, знізіць шанец таго, што я лахануся. Вось. А вельмі класная інструкцыя, дарэчы, мне вельмі падабаецца класны дызайн, і падабаецца, што на пачатку вось выглядае абы каталог нейкі, дзе распавядаецца пра гісторыю гэтага фотоапарата. Вельмі крута. І вось, у прынцыпе, вось QR-код, з дапамогай якога я спампавала гэтую аплікацыю. Тут можна у аплікацыі ты сканіруеш вось гэты кодзік, і аплікацыя сама разумее, што за канструктар у цябе. Я думала пад запіс, бо хачу 4-ю частку, гатова нават Electronic Arts грошы завесці, і каб усё было на канале, але хавай, як яно з маім здароўем будзе. Паспрабуй, як пойдзе, і файна, не пойдзе, да халера з ім. Але я вельмі дуже раю табе пагуляць. Нават калі не будзеш стрыміць, будзе файна. Так, о, глядзіце. Тут ёсць дадатковая функцыя. Можна паглядзець на гэтую дэтальку. Больш. Так, дзе ты? Тут, напэўна, мусіць быць. Нам трэба адна. Не тая, дарэчы, а іншы бок. Адваротны. Вось цяпер патрэбна, напэўна. Гэта правільна, гэта неправільна. Вось. Вось цяпер правільна. Яны, бачыце, тут ёсць
у розныя бакі глядзяць, трэба не пераблытаць. Таму тут дадатковая ёсць кнопачка, каб упэўніцца, ці правільную дэтальку ты знайшоў. Да я гуляць у любым выпадку буду, бо я ж ноч 43 злотых заплаціла. Ну, гэта, канешне, капейкі, калі параўноўваць з тым, колькі гульня каштавала кожная з іх на рэлізе, але так, гэта ўсё адно грошы. Так, гэта. Мне вось цікава, ці вам бачна што-небудзь? Мне проста бачыцца такі такі дыванок для мышкі, што вам, напэўна, не відаць нічога. Усё тут чорнае. Вам відаць? Я, мабыць, зараз чаго-небудзь тут іншага ляпну, каб кантраст быў. Неяк у Ашане прадавалі Лего Бэтмабілі з новага Бэтмена такі вялікі маслкар. Цяжка было прайсці міма. А чаму прайшоў? Бедная котка косплеерка, летсплеерка. Слухай, я не кажу, што гэта капейкі, і яно проста ў параўнанні з тым, колькі каштуюць іхнія гульні на рэлізе, гэта мала. Але так, я разумею. Я не тое, каб сама дужа багатая. Я не багатая. Асабліва, мне здаецца, я ў панядзелак, не, у сераду іду зубы лечыць знову, і я буду яшчэ менш багатая. Мне, не гледзячы на тое, што я нават рабіла стрым са зборам на рэабілітацыю рукі, ўсё адно гэта ўся тэма з рукой, яна парабіла дзірку ў маім бюджэце. І пакуль што дзірка не зарасла. Так. Сюды. Вітанкі, вітанкі, магільшчык. Дык што, вам відаць нармальна, ці мне штосьці мог падкласці сюды, каб кантраст быў? Так. Абожухна. Так, гэта так. Да чаго ты чапляешся? А, вось так, унізе. А мяне выратоўвае лянота. Калі кампанія не хоча маіх грошыкаў, значыцца, не гуляю ў гэтай гульні, бо ляніва марочыцца. Так, давайце тады зараз прыдумаю, што падкласці. Мабыць, нейкую цішотку. Хвілінку. Ля, я перакульнула вадзічку каціную. І ў мяне зараз падлога ў вадзічцы. Котка пайшла правяраць, што здарылася. Соры, котка. Вось такая я забылася сама пра гэту вадзічку. Так, цішотка з мінулага стрыма. Звычайна, мая цішотка для трэніровачак. Вось, будзе вам замест.
замість покривки тут. Хоба. Готово. Катин! Катин! Божухна! Катин! Ты ж сказала, что ты бедная! Катин! Божухна! Кобздец! Ты подманула! Ты шейх? Казалось, что ты бедная, а ты шейх. Шейхеса. Божухна, дякуй. Дякуй вялікі за подарунковые сабы, колькі их там. Дай полечу хотя бы. 1, 2, 3, 4, 5. 5 подарунковых сабаў, божухна. Дзякуй вялікі, дзякуй. Дзякуй за тое, што прынесла катошка ў каціну сям'і, у каточкі. Катошкі ўсіх вітаю, каціны сям'і. Мур-мур, дзякуй. Блін. Сэнсі, ты ўжо шейх, шейхеса. Ачмурэць, дзякуй вялікі. Я ў шоку. Ну. Кітя і кітя. Дякуй, дякуй вялікі. Нават трошкі няёмка. Котка сышла. Все, мой шок у шоку. Так, это вось гэтая дэталька. Так. Сюда. Ну. Трэба. О, і песня Арыганы. Мы раздаем себе камусьці. Я спадзяюся, што атрымаецца дапамагчы. Ну, напэўна, мусіць, таму што хто памешае, ну, перашкодзіць... Хто перашкодзіць табе замовіць на мой адрес? Ніхто. О, сапраўды, Кацін, ты же можаш намаляваць? Ты можаш намаляваць котку? Я зраблю ўзнагароду з гэтай коткай. Ну, калі хочаш. Я магу зрабіць проста, як усім астатнім, з катамі і не толькі. Мне хочется, я звычайна намагаюся зрабіць нешта такое прышпільнае пра кожнага. Вось з Арыганай гэта Сцяпан з віном у Хэтхампера, гэта з ягоным голасам, з ягонай агучкі АВГНа, там коцік. З крашам, дзеля краша я зрабіла кавалачак карацей, я зрабіла для краша гачымікс, якога не існуе ў прыродзе, спецыяльна зрабіла кавалачак маленькі гачыміксу арыгінальнага, асабістага. Вось, і з мегапайзерскім. Карацей, хочацца для кожнага зрабіць, таму для цябе таксама трэба будзе штосьці прыдумаць.
Чарцяка, так. Так, гэта ёсць голас Хедхампера, у гэтым прышпіл. Давай пакажу. Вось бясплатна паказваю Хедхампера. Гэта літаральна з ягонага канала на Ютубе. Голас. Дзе Хедхампер? Вось Хедхампер. Гей, Твіч пакажы. Не паказвае. І гэта гаўно, і гэта гаўно, і гэта гаўно, і гэта гаўно. Гаўно. Вось. Кшталту ўсё прадумана. Дзякуй вялікі за хайп-трэйн, дзякуй. Вось эмотачка цяпер ёсць. Цяпер у цябе ёсць асаблівая эмотка. Так, здаецца, правильно, так. Я думала вось снікануць гачы-мікс для краша, які я зрабіла. Каб хтосьці запытаўся, а што ну, з Івай Сацівай уже зрабілі гачы-мікс, а вось яго няма, гэта ўсё падман. Давайте дам паслухаць ужо, пахвалюсь. Дзе краш? Краш, 999 лапак. Ось. Boy next door. Boy next door. Ну, кшталту, яно бачна, што рабіў гэты мікс чалавек, які, ну, не дужа, каб шмат займаецца прадзюсінгам гуку, але я вельмі старалася. Калі б у мяне быў час і цярплівасць, я б, напэўна, зрабіла цалкам. Магчыма, калісьці зраблю цалкам, калі будзе няма чаго рабіць. Неякі бачу ў тиктоку пра нейкі аналаг Лего, які мае адсоткаў 30 на 30 менш памер дэталяў, але добрую якасць. Гэты тады сеты патрабуюць менш места, каб недзе іх паставіць, але назву не памятаю. Ага. Цікава, але, напэўна, для мяне не дужа рэлевантна, у мяне не так шмат сетаў. Лего. Але цікава, магчыма, крашу спадабалася б. Нешта на балконе адбываецца. Давайте пагляджу. Не котка ж выйшла. Не. Штосьці іншае, напэўна, птушкі. Страшно. Так, одна. Две. Три. Файна, што тут не памыліцца, ну, якім бокам. Кожным правільна будзе. Гэта мне падабаецца, калі так. Ось яно. Чаго атрымалася. Зараз, напэўна, будзем прыладжваць. Так. Вось, бачыце, тут знову ёсць пазікі.
у якія мы зараз будзем гэта дадаваць. Тут ёсць штукі, за якія, карацей, вось так зробім. До рэчы, саліст Адарві Рога, ён на днях літаральна пабрыў сваю бараду цалкам, і ён гэтым падзяліўся ў сваім інстаграме і тым, што яго не пазнала ягоная сабака. Я таксама яго не пазнала без барады. Жах які, я яго ніколі без барады не бачыла. О, мы зараз будзем відашукальнік. Я не ведаю, як гэта па-беларуску, але вось відашукальнік. Куды глядзець, карацей, вочкам. Вось мы будзем зараз будаваць. Клас. Ну, я разумею, гэта на маёй першай хаце ў Польшчы не было балкону. Тут мне пашанцавала. Так, тут просто плоская з двума. Окей. Вось яна. Так, гэта шэранькая. Вось чым не кожны можа пахваліцца да гэта ўласнай хаты. Я баюся, што ў мяне ніколі ў жыцці не будзе ўласнай хаты. І я тут не арыгінальная. Трэба 6 вось такіх штучак. Збіраю 6 штучак. 2. Три, 4, 5, 6. Што з імі рабіць? О, матка боска, цалкам абляпіць трэба. Ось. Вось такая штука, пакуль што нас атрымалася. У мяне ўё ўласна хата без рамонту ў Беларусі, затое 2 балкона. О! Ну вось ты, значыцца, самая тут сапраўды шейхеса. Ну капздец. Так, тут 3, тут 5. Вось з кніжачкай такое не зробіш, то бок не паглядзіш, колькі там элементаў унізе. Ну, ўжо не так шмат засталося, насамрэч. Затое ўласная хата. А ці ўдзельнічаеш у гэтым польскім спаборніцтве між уладальнікамі балконам у тым, як упрыгожыць яго? Ну, не зусім. Я хачу яго упрыгожыць. Але не. Я думала нейкіх раслінак туды ляснуць у гэтым годзе, але рукі не дайшлі. Але мне дужа падабаецца, якія тут прыгожыя балконы ў людзей бываюць. Гэта ж чмурэнна. У суседзяў, мне здаецца, з таго боку вельмі прыгожы балкон, вельмі шмат раслінак, ён вельмі прышпільны. Хацела б я сабе такі, але трэба грошы і час. Яшчэ я баюся, што я заб'ю раслінкі, таму страшна. Так, трэба 2 вось такія штукі. Я шукаю. Блін, не магу знайсці. Няўжо яна мне кудысьці завалілася?
Здаецца, не. Яна не адкажа. Калі яна забрала, то яна мне нічога не скажа. Все, давайте тады высыплю. І так пагляджу. А вось яно. У пакетику не так файна бачна. Так, і вось гэтая штука. Яна мусіць быць у іншым пакетику. Спадзяюся, гэта было ASMR-на. Звычайна краш усё проста высыпае. Я не магу так. Я тады пачынаю турбавацца, што я штосьці згублю. Ну, я разумею, я нікога не заклікаю дзеля балконаў ехаць у Беларусь. Зараз гэта такое. Так, і гэта файна. Дарэчы, я цалкам падтрымліваю той факт, што тут нельга шкліць гэтыя балконы і займацца такой самадзейнасцю. Балконы тут прыгожыя затое. Ну, ва ўсялякім разе, тут людзі хаця б іх не шкляць і потым не пераўтвараюць у склад. Тут такім нельга займацца, і гэта файна. Так, вось 2 штукі я зрабіла. Угу. Ось так. Ось. Трымалася такая штука. Відаць, вось тут будзе вакенца нейкае, не ведаю. Так. 2 штукі такія. Одну на одну. У нас тут такія канструкцыі дабудоўваць палацы на падпорках. Блін, ну гэта пагана. Я бачыла такія вось канструкцыі. Ой, як мне у твар свеціць, пачакайце. Я калі была у Батумі, я бачыла такія канструкцыі, жах проста, як людзі дабудоўваюць. Рэальна жах. Страшна глядзець. Здзіўляе, чаму так шмат украінцаў увесь час па нейкіх справах едзе з Польшы праз беларускую мяжу. Навошта куды? Што, сур'ёзна? Я пра такое не чула нават. Сур'ёзна, хтосьці з Украіны зараз увогуле зазіраю ў Беларусь. Ну, кшталт тут чыста праезда. Ага. Так, 3 штукі. 3. Ага, вось гэта штука. Так, гэта я адкладу. Так, вы перасцерагаеце свайго Якуба Коласа ад неасцярожных дзеянняў у салоне аўтобуса ці не? Вось што важна. Перасцерагайце. А то прыедзе на прыпынак радужную. І ўсё. Ого, вось такая дзіўная штука. Адна ёсць. Другая на месцы. Угу.
Дабудовуємо. Цікаво, чому яны тут по одной, а тут одразу усё. Чисто, каб весці, мабыць, тавары, тады, напэўна, мае сэнс, але дзіўна. Калега з водпуску вяртаўся, кажа, больш паловы аўтобус украінцаў было. Чаму? Маль у кожным аўтобусе, які едзе з Польшы ў Беларусь, ёсць грамадзяне Украіны. А нахуя? Ёй, ты, якія праз краіны Балты самі ведаеце, якую краіну едуць? У Расею? Ці што? О, мусіць атрымацца, мне вось аплікацыя паказвае, што мусіць атрымацца такая вось херата. Вось такая херата ў нас і атрымалася. Цудоўна. Ага, цяпер кажа, што нам гэта трэба дабудаваць. Будуем. Файна, што тут ёсць шэранькая дэталька, па якой можна зразумець, ідэнтыфікаваць, у які бок нам трэба што дадаць. Файна. Так. Ага, на вось гэту прыступачку. Не, няправільна. Неафіцыйныя рэйсы да халеры перасадак. Та нахуя? Не, ну верагоднасць, але гэта проста... Я здзіўленая, што такое ўвогуле існуе. Так. Жах. Як цябе тут прымацаваць правільна? Здаецца, штосьці прапусціла. Ці не так падлучыла? Так, вяртаемся. Дзве штукі, адна на адну. Гэта я зрабіла, пасля 3 штукі сюды. Дзве штукі па 4 сюды. Я зразумела. Я іх не так ставіла. Тут мусіць, карацей, прасвет быць. А я не заўважыла, таму што яно вось так было паказанае. А тут мусіць быць прасвет, карацей. Я не ведаю, наколькі вам бачна, але вось... Добра, што тут можна вярцець і зразумець, у чым была памылка. Вось цяпер я зразумела, што было не так. Я рэальна здзіўленая. Я разумею, што розныя людзі ёсць. Магчыма, у
цяперашняй, ну, у краіне нават ёсць людзі, якія, магчыма, спачуваюць Расіі ці хочуць там апынуцца. Это просто дзіўна. Вось цяпер усё правильно. Вось з гэтага боку. Ага, вось цяпер все правильно. Бачыце, у нас такая вось трубачка атрымліваецца. Файна. Напэўна, нам зараз трэба проста паўтарыць тое самае. Ну, гэта файна, што я разабралася і зараз таму рада паўтарыць. Таму беларускія памежнікі змушаны па загаду запрашаць украінцаў на размову з гэтых рэйсаў. А мне здавалася, яны прымушаюць... Я ведаю, што калі у аўтобусе украінцы, то яго спыняюць і там іх вядуць у бок, вось, каб паразмаўляць, але мне здавалася, гэта проста простое, што Беларусь на баку Расіі удзельнічае ў вайне. Вось, і гэта, ну, кшталту вось такая практыка, таму што я памятаю, калі ў 19 годзе ездзіла у Кіеў з Беларусі, і у мяне у аўтобусе таксама было там 3 расейцаў, гэта была сям'я. Вось, і праз іх мы таксама стаялі на мяжы больш часу, таму што іх там адвялі у бок і нешта ў іх пыталі, вось. Таму мне здавалася, што гэта праз гэта. Я чула пра тое, што людзей адводзяць у бок і нешта там з імі размаўляюць. Але гэта па іншай прычыне. Так. Это сюды. Чаго? Іу. Бля. Які гамон. Жах. Ой, машинку таксама бачила, ну, не з живой, а на картинках. Круто. Круто, што яна друкуе. Блин, я цяпер пра гэтага дзеда думаю, пиздец. Які пиздец. О, фу. А вось, дала рады. Так, вар'яты паўсюль ёсць у любы час. Так, рады далі. Цяпер гэта трэба сабраць усё. Вось гэта дзве дэталі, зрабіць трубачку гэту. Так, давайте я на стале гэта зраблю. Ось. Не? Здаецца, тут усё... Бардзо мала жаба. О, вось. Дала рады. Ей. Вось. Такая штука. Эй, эй, эй. Так. И штука з вугельчиком.
О, все. 3 дэталі, якія мне патрэбныя. Кебаб. Хоча зараз за Цоя і за Цоя можна атрымаць. Просто праз тое, што на расейскай. Чаму бар змаў жабу не адправілі на Еўрабачанне? Гэта песня перамагла. Ай, таму што, напэўна, толькі на дзіцячае можна. Там жа ўзрост мае сэнс. Так. Квадратик. І дзіўныя дэталькі. Так бы яны парвалі проста ўсіх, я згодная. Жаба. Ну я разумею, што гэта песня на расейскай і вайна з Расеяй. Проста гэта ж... Хаця, блін, ну гэта дзіўна. Ну, у Беларусі проста песні Цоя, асабліва вось гэтай перемен, яна вельмі пра пратэсты. І у Беларусі тоже можна атрымаць штраф, але цалкам па іншай прычыне. Але я вось падумала, што, блін, гэта як можна гэту песню лічыць чымсьці звязаным вось з расійскай агрэсіяй, а потым успомніла, што вось гэтая Паліна Гагарына ў Расіі перапела кукушку на праваенным нейкім фестывалі ці канцэрце. Я там не ведаў падрабязнасці, але я ахуела. Вось. Як можна песню Цою ўспрымаць як праваенныя і праўладныя? Ой. Памятаю, у годзе, так, 17-м ехаў во Львоў, і нават на выездзе з Беларусі памежнік вельмі уважліва даглядаў усіх грамадзян з Украіны, так падоўгу шмат разоў зазіраў уважліва ім вочы. Га, як дзіўна. Такога я не памятаю. Мне здавалася, што ўсё чулова на мяжы Беларусі і Украіны было. Так, ось у нас чаго атрымалася. Напэўна, мы вось зараз гэта сюды прыладзім. Так, мы гэта прыладзім сюды. Вось у нас гэты відашукальнік. Угу. О, як прышпільна выглядае, рэальна, быццам бы у сапраўднай відэакамеры нейкай. Клас. Так, мы цяпер мусім прыладзіць к фотоапарату гэту штуку. Так, на чым ты трымаешся? Вось так, напэўна, так. Ой, як проста. Якая? А? Ну ўжо зусім, бачыце, тут ёсць яшчэ дыяграма. Тут ужо зусім трошкі засталося да канца. Першапачаткова гэта яна я спявала да фільму пра Другую сусветную вайну. Кукушку. Ой, ну вось, блін, добра, я зараз падумала, калі ўлічыць, што якія песні пра які кантэнт пра Другую сусветную вайну стаў з'яўляцца апошнія дзесяцігоддзі, яно не дзіўна кшталту, што ўвесь сэнс быў перароблены ў тым сэнсе, што сэнс кантэнту пра вайну быў у тым, што ну калі вось выкрэсліць усе гэтыя ура таварышы савецкае, тое, што гэта кабздец і гэта не мусіць паўтарыцца. Але вось гэта ура таварышы зараз перамагло ў наратывах. Гэта жудасна. Нас тут увогуле ўсё...
Ну слухай, насамрэч гэта кшталту файна, напэўна. Ну кшталту гэта пагана, што мне здаецца, гэта ўсё адно мусіць быць нейкі персанальнае рашэнне і імпульс. Вось, але магчыма, гэта патрэбна у некаторым сэнсе. Таму што я вось толькі калі я сама дыстанцыявалася ад дыскурсу інфармацыйнага расійскага, я, ну вось, нейкі час я не спажывала цалкам контент, і цяпер мне не хочацца, таму што я зразумела, што яно мне не трэба, і, магчыма, не кожны ў стане гэта зрабіць, а гэта варта зрабіць, напэўна, зараз. Таму што мы ўбачылі, што бывае, калі Расія, вось, расійскія усялякія ебанутыя чалікі пачынаюць думаць, што краіны занадта блізкія культурна, і што гэта значыцца, што гэта адна і тая ж краіна, і што можна захапіць, карацей, пиздец. Там, падаецца, быў фільм пра жанчын на вайне ці каля таго. Бля, ну вось, як... Гэта жудасная тэма і... Як гэта можна было перарабіць на гэта? Капздец. Ці ёсць нешта, каб выглядала як здымак і можна было кладаць камеру? Так. Ёсць здымачкі. Але ў мяне сапраўдныя палароідныя здымкі, я магу паспрабаваць іх потым укласці ў камеру. Вось іх можна захоўваць у скрыначцы для... якая выглядае як картридж. Скрынка з картрыджамі. Вось. Яно ззаду таксама цёмненькае, як мае быць. Так. Мне трэба вось гэтая штука. Вось яна. Гэта страшэнны факт. Любой, каму даспадобаў папулізм, цалкам гатова да дыктатуры. Ой, наконт, вось я не ўбачыла гэта так. Я ведаю наконт гэтага факту, і насамрэч гэта вялікая крыніца, так бы мовіць, жопнай болі для беларусаў была пасля 20-го, таму што ўсё адно гэтыя водгукі у бок дыктатара былі чутны з Украіны, і абсалютна незразумела было для нас. Вельмі балюча. Так. Так. Я разумею, чаму ён падабаўся, таму што, збоку, звонку падаецца, што нібыта ўсё ок, таму што людзі, якія прыязджаюць, напрыклад, у Беларусь, яны здзіўляюцца, кшталту, вось у вас там чыста так у Менску, так спакойна і ўсё такое, але гэта ўсяго толькі звонку тое, як выглядае. Ніхто не ведае, якім коштам гэтая чысціня здабываецца, што стаіць за ўсім гэтым. Вось. І гэта ўжо страшна. Зараз мы будзем вось гэту участку будаваць. Якая вось адкуль выязджае прынтер, карацей. Зараз у Беларусі нават свае новыя песні нельга на канцэртах граць, засталіся адзіныя шчыліны, кавер-бэнды і рэпертуар толькі са старых песняў без палітыкі і гуртаў не ў блэк-лісце. То бок без Лэдзі Гагі.
гаспадарства з Украіны, ці вы ведалі, што Леді Гага знаходзіцца ў блэк-лісце ў Беларусі, то бок ейныя творы нельга выконваць. І яна не можа прыязджаць. Не тое, каб яна, напэўна, ірвалася да нас, але ейныя творы выконваць нельга. Афіцыйна. А як? Што ты ад мяне хочаш? Прыладзіць? Стоп. А, падрыхтаваць. Зразумела. Падрыхтавала. Колькі тут трэба адступіць? Клетачак. Ага. Яшчэ. Так, знову яшчэ додамо. Угу. Гэта сюды. Ось так прыгожа цяпер. І які бампер ад машыны атрымаўся. Ацо і іншыя, як у нас называюць хорошыя рускія лібералы, ўсё адно цянуць. Ну і так, я з гэтым згодная. Я не магу сказаць, што я дэманізую кожнага расійскага ліберала, але тое, што адбываецца, навучыла мяне ставіцца да іх больш крытычна, таму што раней я да іх ставілася файна, вось. Цяпер я стаўлюся дужа крытычна, кшталту. Спачатку я хачу паслухаць, што ты рэальна маеш на ўвазе, чаго вартая твая ліберальная пазіцыя, таму што частка з іх гэта не адрэфлексаваўшы, нават не частка, а вялікая колькасць з іх гэта не адрэфлексаваўшы імперцы, якія не бачаць сваю ўласную імперскасць. Вось. І гэта вельмі сумна. Колькі каштаваў, я не ведаю. Мне яго падарыў краш. Здаецца, ён на 8 сакавіка мне падарыў. О! Трэба цяпер нам прыладзіць налепачку. Вось сюды. Вось такая у нас налепачка. Нам кажа інструкцыя, што мы налепачку вось сюды мусім прыладзіць. То бок сюды будзем ляпіць. У меня вось ёсць пінцэцік для такіх рэчаў. Хоба. Не вельмі роўна атрымалася. Так. Найс. Ось так яно выглядае цяпер. Усё, думаю, нічога больш ляпіць нам не трэба будзе. А, гэта не тут. Гэта маленечка будзе тут. Хоба. Все. Ось такі бампер у нас атрымаўся, нібы для машыны. Вспомнила, што хацела падзякаваць за тое, як ты з чалікам у тыктоку размаўляла, мой камент тыкток выдавіў, і я здалася.
Блін, што там быў за чалік? Я памятаю, там некі быў чал, сапраўды. А, гэта той, які напісаў пра мову нешта. Я просто часам яшчэ сруся ў каментах ад аркі. Вось, таму што я не ведаю. Я разумею, што гэта трошкі бессэнсоўна, вось, але калі пішуць нешта дзяўчатам, я просто... Ну, добра, я не звярэю, але я думаю, я не магу стрымацца. Я буду абараняць сябе, я, мабыць, так не абараню, але дзяўчатак... За дзяўчатак і двор. Гісторыя навучыла мяне таму, што не мае ніякага сэнсу, якія там погляды... Не мае ніякага сэнсу, якія там погляды ў расійскіх палітыкаў, што б не было, яны ўсё адно будуць ціснуць на суседзяў. Ага. Ну, мабыць, ты маеш рацыю. Я насамрэч нават не думаў пра гэта, таму што для мяне зараз галоўнае не тое, што там адбываецца у іх. Кшталту, мне б хацелася, каб у іх ім атрымалася пабудаваць нейкае дэмакратычнае грамадства, таму што і нам так прасцей будзе. Але я перастала сачыць, таму што, вось кажу, пасля таго, як я зразумела, што мне нецікавыя наратывы і павестка там увогуле, мне абсалютна ўсё адно. Ну, кшталту, мне больш не цікавая оптыка і ўсё. Ага, які злякаўся украінскай мовы, потым казаў пра польскую. Ну, чал напісаў хуйню, а потым пачаў мяне газлайціць кшталту, як ты так можаш мне такое пісаць, што я сляпы, ты пішаш нешта паганае пра людзей, вось ты дрэнна. Ну, карацей, класічны прыклад добня. І он мяне тады капец разлаваў. Перша піша нейкую хуету, яшчэ потым намагаецца мяне загазлайціць. Так. Неяк дзіўна тут трэба. Неяк дзіўна трэба зараз прыладзіць. Вось так. Тут, дарэчы, глядзіце, гэтая штука, яна так робіць. Вось так. Хі-хях. Прышпільна. Так, кажа мне зараз аплікацыя, што нам трэба зрабіць вось так. Я зрабіла вось так і прыладзіць. Не атрымалася. Яму 3 чалавекі напісалі, што гэта беларуская мова, ён тупа ігнорыў, пачаў абражацца. Ну, мне здаецца, яго і быў сэнс у тым, каб проста выбесіць кагосьці, патроліць. Вось і ўсё. Кшталту нейкі дурань. Так, вяртаем сюды. Хоба. Глядзіце, якая прыгажосць атрымалася. І не скажаш, што з канструктару зробленае. Клас. Готово. Гэта было просто... О! Каляровыя штукі! Ура! Зусім трошкі, відаць, засталося. Таму што я памятаю, што каляровыя былі на... амаль што напрыканцы вось. Зараз зробім гэтую палароідную весёлку. Хі-хях. Так, зараз оранжевый. Чырвоны. І... Вось гэта. Плоская. Так, плоская, гэта сюды.
Нам реально корпус толькі застаўся па ходзе. Ох, якая, глядзіце, якая смачная штука. Ну, так бы мовіць. Happy Pride Month. Зараз па полю лаботаў соцсеткаў. Так, гэта праўда, я цалкам згодная. Так. Увогуле, ведаеце, хейт-кантэнту, ну, хейт-вотч кантэнту вельмі стала... нават не хейт-вотч, рейдж-бейтаў стала больш, я успомніла назву. Ну, кшталту, калі з'яўляюцца пасты, з якімі усе ўзаемадзейнічаюць, чыста праз тое, што там напісаная абсалютная бязглуздзіца. І ігнараваць даволі цяжка. І гэта самае жудаснае, што з такімі ботамі не асабліва хочуць іх пазбаўляцца соцсеткі, таму што яны ствараюць проста неверагодную канверсію. Той жа Хуяск, як бы ён не казаў, што ён супраць ботаў, але гэтая халера прыносіць канверсію. І ўсё. О, якія штукі дзіўныя. Відаць, гэта будзе корпус, і тут все будзе, крацей, плоскае. Як дзіўна. Прышпільна прыдумалі. Так, хоба. Як прыгожа выглядае. Так, які гэта? Вось гэта. І вось гэта. Все правильно. Ага. Скласці. Ось такое. Все як мае быць. Ага. Пакуль што нейкая дзіўная канструкцыя, але мне вельмі колеры падабаюцца. Вось. Тут нейкі кранік. Вось. Выглядае, нібыта сценка з кранікам пафарбаваная. Паглядзім, што гэта будзе ў выніку. Побачым. О, я нават не заўважыла, што тут нейкія дзірачкі ёсць, глядзіце. У гэтай дзірачкі зараз трэба... Вось. Хех. У гэтым годзе ў Варшаве 3 розныя маршы роўнасці. Нейкі раскол адбыўся. Ці хто каменту да стрыму адтуль цалкам хейт. 3? Я чула пра 2, што там пасраліся. Чаму 3? Вось пра 3 я не ведала. Так, ну ўжо засталося зусім трошачкі. Мы ўжо на фінішнай прамой атрымліваецца. Я ўсё ўжо высыпала, не мае сэнсу, напэўна, гэта трымаць у пакетиках. Так, гэта сюды. Трэба сюды. Вось гэта 3. У Твиттары таксама пра 3 пісалі. Я, толькі пра 2 паспела пачуць. Жэсць! Што там такое адбылося? Кшталту... Гэта натуральна, што могуць нейкія спрэчкі ўзнікаць, але каб на 3, я ў шоку. Так, нам трэба 2 такія штукі, таксама дзірачкі ёсць. Я зразумела, праз гэтыя дзірачкі будуць гэтыя штукі праходзіць, я зразумела. Так.
Что там за драма? Придется гуглить. Это и это. Ще я глядела у інструкцыі менш этапаў. То бок усё, бачыце, больше дэталек трэба вось на гэтым этапе было дастаць. Крысе, мне падабаецца, што тут усё разбіта у прыкладанні на меншую колькасць крокаў. Наадварот, на большую колькасць крокаў. Ну рэальна, вось для такіх пачаткоўцаў, як я, вельмі зручна. Так, дзве. А дзе другая? Стоп. Вось, пад сракай была. О, за гэты гук у мяне сцішыць YouTube. Так, знову. Все, прыладзіла. Неяк яны будуць складацца, відаць. О! О, вось бачыце, карацей, сапраўды вось гэтыя тут дзірачкі ёсць. Зараз мы зробім вось такое. І, давай. І. Добра, гэта не так проста, як мне здавалася. О, всё. Глядзіце. Вау. Спадзяюся, што... Так, усё правільна, здаецца, падобна на тое, што ў прыкладанні. Так. І мы гэта... Ой. Жах. Так, нам трэба знову адсланіць гэту частку. Пасля... Гэты корпус. Вось так. Ух. Ага, я бачу, вось тут гэтыя штукі, цяпер зразумела, навошта гэта трэба. Тут знову ёсць гэтыя пазікі. Вось мне трэба ў пазікі дадаць. Ух. Я дам рады, я нічога не зламаю. Я нічога не зламала. Цудоўна. Ух. І... Гэта што? Я зрабіла? Я зрабіла? Якая, ага? А, ой. 3 полароидныя здымкі. Так. Это все? Ага. Так, что теперь робить? А? Як тебе теперь отчинить? А вось так. Ой.
Гэта працуе, наколькі я зразумела, што я націскаю на кнопачку, яна, дарэчы, не асабліва, я яе адчуваю, каб яна націскалася. Блін, мабыць, я штосьці не так зрабіла. Ой, блін. Вось. Націскаю на кнопачку, і яно мусіць выязджаць адсюль. Блін. Ну я рабіла ўсё па інструкцыі, я вельмі... А не. Я з асцярожнасцю ўсё збірала, ну. Давай. Мабыць, я не так нацягнула, там былі кшталту гумкі такія маленечкі, але я іх, здаецца, я іх нацягвала як мае быць, як у інструкцыі было паказана. Халера. Блін. Ага. Ну, я, магчыма, потым разбяруся, што рабіць. Пакуль што я задаволеная, што... А, вось! Слухайце, вось яно амаль. Амаль залезла. Ну, кнопачка не працуе. Во, яно залезла амаль. Яно адспружынівае без кнопачкі, дарэчы, чамусьці. Яно не мусіць адспружыніваць, напэўна. Але окей, добра. На сёння, напэўна, хопіць таго, што я яго сабрала, і яно выглядае як завершаная камера. І можна пачынаць гуляць. Праз 2 гадзіны стрыма. Дарэчы, тут, ведаеце, вельмі прышпільна тое, што у відэашукальніку вось тут стаіць, тут не проста дзірка, тут стаіць празрыстая дэталька, то бок ты калі глядзіш, пачуванне, што нібыта там сапраўды ёсць лінза. Давайте я вам пакажу. Бачыце? Мабыць, яна ўжо нажатая, націснутая. Я яе дастала. Не, ну яна просто... Яна не адчуваецца ввогуле. У яе ёсць ход, але ад яе націскання ніякага імпакту няма. Магчыма, я просто там нешта не дарабіла. Добра, я буду разбірацца пасля ўжо. Галоўнае, што яна сабраная. Я пакуль што не буду адзначаць, як сабраны гэты канструктар. Просто выйду у прыкладанне. Всё. Гэта я схаваю у скрыначку. Ну, прышпільныя сапраўды вельмі гэтыя палароіды. Цікава, слухайце, давайте я параўнаю з сапраўднымі. У мяне не палароідныя, а Instax, але тым не меней. Ось у меня тут ёсць дымачкі. О, дарэчы, вось зараз грае Деларейн. Вось у мяне ёсць дымачак з салісткай Деларейн. Вось мы тут з Крашам пасля канцэрту. Вось яна. Гэтая пані. Вось я. Вось Краш. Вось, давайте я паспрабую запхнуць гэты здымак. Ага, напэўна, не запхнецца, таму што, бачыце, па памерах палароід ад Лего трошкі меншы. То бок, вось, калі параўноўваць... Ну, відавочна, што гэтая камера, гэта не 1:1.
Мажліва, я не ведаю. Я ніколі ў руках не трымала сапраўдны палароид, але я ведаю, што яны вялізныя даволі. Ну, вось, карацей, меншая штука. То бок, калі паспрабаваць запхаць, не запхаецца. Всё. Мне не хочется, конечно, пераразбіраць, усё перасабіраць, таму што ў крашу звычайна ўсё больш-менш з першай спробы выходзіць, а тут я не змагла. Магчыма, я скарыстаюся яго экспертнай дапамогай, калі ён вернецца. Бо ён зараз на прэпараце. Ну всё, атрымліваецца, вось наш галоўны прышпіл для стрыма па Life is Strange сабраны. Давайте я буду пераходзіць у рэжым стрымінга гульні. Так, цішотка, всё. Так. Ой. Як цяпер усё гэта разабраць? Гэта я хаваю. А, да. Тут же нічога не трэба мяняць. Чаго гэта я? Ось, што трэба мяняць. Всё, вітаю. Цяпер, як звычайна, ўсё выглядае. Теперь стрим, нібыта мы не збіралі лего. Давайте змяню катэгорыю. Уф, як спякотна, жесть. Так, Life is Strange. Ремастер. Готово. Уф. Ну, не зусім макс, але што маем? Давайте. Хотя у меня есть водичка. Все, добре. Не треба нікуди йти. Я не ведаю наконт цеплаізаляцыі, але ў нас даволі спякотна зараз. Зараз скажу. Ну, зараз толькі 24, кажа мне тэлефон. Але па адчуваннях больш. Значна больш. Не магу дачакацца вечара. Будзе палепш. Стрыміць, канешне, у такую спякоту гэта складаная рэч. Бо тут кампухтар, ён грэецца, ад яго цеплыня ідзе ад святла гэтага, ад святла гэтага. І ну, я сама, канешне, вырашыла пастрыміць, таму што я падумала, чаго яшчэ зрабіць. Ну так, я яшчэ і у косплеі, у гэтым парыке, які таксама грэецца. Вось. Файна, што я ў шортах і у купальніку насамрэч сиджу. Вось тут і зверху чыста накінута, так я ў купальніку літаральна. О,
Хуля запустилась, давайте я вам ее покажу. Файна табе, а? У нас насамрэч яшчэ не самая горшая сітуацыя, таму што у нас побач балота ёсць, ну вось не побач, але даволі блізка, і праз гэта у нас не так спякотна. Але, блін. О, нормально, нібыта. Вось. Дзе басейн? Няма? Всё, класс. Поехали. У нас 3-й эпизод «Теория хаосу». Мяу. Сорки, што памацала без дазволу, без кансенту. Дякую. Все одно консент гэта важно. Все, Макс спіць. Сплюнькае. Ось трусик цяпер жыве ў нас. Трусик Кейт. Вой. Прабачце, я вырубала сабы. Хацела нарабіць скриншотика, але не атрымалася. Ёй сняться жудасныя сны. Цяпер праз Кейт, пра ейную смерць. Але яна ў нас выжыла, нагадвала, ўсё файна. Ой, класна табе. Класна. I knew Chloe would be all over this, so I better get moving. Всё, Хлоя хоча даведацца падрабязнасці па ходзе. Так, давайте трэба трусика покормить, напэўна. Are you hungry, Bunny? Here, nosh on this. Всё, рослинка First I жыве. saved Chloe, then Kate, and now you, Lisa. Not a bad record for a week. Glad the media doesn't waste a second exploiting Kate. Now she has another video of herself all over the web. And even I'm in this one. At least the news didn't mention my name. Yet. Besides Rachel, it's been a while since anybody vanished from Arcadia Bay. Доволі I shouldn't sound so безпечне місце. disappointed. I sure hope these people treat her better when she comes back to school. If she does. Ага, тут Виктория написала: отправляю променчики любови. Фу! Either I delete my page or I block Криводушная everybody. срака. Nowhere to hide these days. Everybody will be talking about Kate now. Blackwell might as well shut down for the next month. Блін, што гэта за чорная магія?
Яшчэ за такія грошы. Хацела адчыніць в акно, але яно мне адразу твар лясне. Добра, буду сядзець з дзіўным асвятленнем, якое толькі палогу майго твара бярэ. Ну, чыста пахваліцца захацелася. Всё адно паспрабую, добра. Ну, нібыта трошки лепш. I better go meet up with Chloe. Так, ідзем. No way can I clean that shit off. Time to get Samuel da Vinci to repaint. Jeebus, I am so freaking tired. I sound like a moron. But crime does not do. It's amazing how happy Kate looks here compared to today. She was basically pushed up to that roof. And I will use my power to find out Гэта ў why. лодзі This такія has to end. кошти. Зразумела. О, люстерка. Kate's okay, Max. Take a breath. Get your shit together. You have time. Добра, што ў нас па здымках у гэтым, на гэтым узроўні, у гэтай, у гэтым эпізодзе? Тут такое будзе, капздец. Добра, хаця б 2 здымкі з гэтых я пазнаю, гэта ўжо файна. О, хтосьці на моцку ляснуўся. Ну не ляснуўся. Okay, this Проехаў. is scary dark. Let there be. Тут ж няма дзе, капздец. О, пачаўся хорар, а магільчыка няма. Where the hell are you, Rachel Amber? That's a depressing thought. And it's always about Victoria. О, штосьці пра нас напісалі. I hope you burn bright again soon, Kate. А, гэта яна напісала. Зразумела. Ох, So much hypocrite. крывадушнасці да халеры. Do they really need that crap on the door? Kate's still alive. О. Оп, а ти чого тут робиш? I hope Victoria feels particularly shitty about posting that link. Hey, Max. I saw you go up on the roof and save Kate. I can't believe she tried to jump. Так, мы яе камфорцім ці вінавацім? За тое, што яна зрабіла з Кейт. Спадарства. Няхай Дайс вырашае. Ну, добра. Вінавацім. О, Каціна вырашыла прыняць рашэнне. Значыцца, вінавацім. Сраку пайшла. You should believe it. She almost jumped because you and everybody here bullied her. What? You're like blaming me? As a matter of fact, yes. Then just get out of here. Like, stop fucking with me. I already told you that my mom is in the hospital. I'm done for the day. Пх, і што? Тое, што твая мама хварэе, не значыць, што ты мусіш быць паганым чалавекам. Гэта ўвогуле цябе не апраўдвае. Пиздец.
Окей. Hey, Dana. How are you doing? Better than Kate. I just can't believe she would even attempt suicide. Какая-то реклама. Что за реклама, Лодзі? Так, вінавацім Вікторію, вінавацім усіх, ці кажем, што яна была ў дэпрэсіі. Ну, яна не была ў дэпрэсіі сама па сабе, блядь. Яна вінаватая Вікторыі усе, хто ёй падыгрываў. Ок, так. Будзем паслядоўнымі. Вінавацім Вікторыю? Вінавацім Вікторыю. Come on, don't blame yourself. There are other Винуватим. people involved, like Victoria Chase. She definitely deserves a face punch for pimping that video. I didn't do enough to step up. Now it's time for serious payback. In other words, revenge. So what exactly are you saying, Max? You think this has something to do with Nathan being expelled? It's complicated. I don't want to drag you into this, okay? Not yet, anyway. I'm getting scared now. But people here are still sneaking out tonight. What? Like who? Victoria bounced out of here earlier, and now you, Sherlock? А, Not Вікторія me. звалила I need a з break from інтернату. today. Get some sleep too, Dana. I'll see you later. Ми можемо щось у яе іншае запитати? Ага. Ну, Hey, магчыма. Better than... Так, Вікторія Come on. винувата. She лол. definitely... Now, So what exactly... You think that... I'm getting... what? Victoria... Ну, ясно. Нічого нового. Ну і холера з їм. Aw, Trevor is a sweetie. If Dana talks to Juliet about this, she's gonna wish she didn't. Yes, the Vortex Club does indeed suck. Ну, добре, пакуль, Дана. That is so damn cute how much Dana is into this Halloween party. Так а що, ми пойдем до Victoria Вікторії? isn't here. Maybe I'll just wait and bide my time. Going through her shit. Погнали глядеть на речі Вікторії. О, тут фотку можна зробити для Since дітей. I've crossed the line from snoop to detective, I might as well search for clues about what really happened to Kate at the Vortex Club party. Так, ми можемо посвятити на гэтую фігурку, а пасля зрабіць здымак. О, бачите, яна зарадзілася, і цяпер яна будзе свяціцца ў цемры. Так, я падрыхтавала свой фотик. Пагнали, Макс. Мы гэта зробім. Ось, бачите? Фотка готовая. Here they are getting loaded with Satan. Ну зараз ми That's a поїдемо lot of краще. bank just to clean paint from a sweater. $30? Ну, нормально так. Victoria's secret. She's a geek. Я і не секрет у тим, що я на гік. There has to be some dirt in here on Victoria. Я не ведаю, як зараз. Був Victoria період, and Taylor коли actually show remorse. реально бути гіком было не круто, але мне зараз усе ставяцца да гэтага больш нейтральна. Ці проста гэта моя бурбалка кшталту. Блін, напэўна, не. Я рэдка сустракаю людзей, якія увогуле не гуляюць у кампухтарныя гульні, і яны
Ну вось рыл здзіўляюцца, калі я 30гадовая пані кажу, ну я вось якое ў мяне хобі, я ў гульні гуляю. І напэўна, 2 такіх чалавекі за апошнія гады я сустрэла, і яны вось рэальна здзіўляюцца, што гэта маё хобі. Але мне здаецца, што гэта ўжо больш сацыяльна прымальная штука. This is like a thread for sociopaths. Max Crackfield? Lame. Party on, dudes. Будеш не здзіўляцца таму, што ты гуляеш? Не, ну напэўна, я б First здзіўлялася, Rachel and now Kate? калі This is the end of the Vortex калі Club. б я была ў школе, напэўна, я б таксама здзіўлялася, што мае настаўнікі вось гуляюць у гульні. Хаця зараз A unique point of view is right. Thanks to Courtney Wagner ghostwriting this paper. Whoa, I had no idea Victoria's parents owned the Chase space. Color me impressed. I'll title this one Portrait de la Assholes. Whoa, there's Kate. Totally high. She looks confused. Not like she's partying. These socks cost more than my wardrobe. Nothing to see here. Here they are getting loaded with Satan. нешта я не знайшла. Давайте ще трошки пошукаємо. Треба валіць. Блін, є стільки камер. Victoria is about as street as me. But she really appreciates style. Ну, яна стылёвая кшталту. Яна, канешне, тая яшчэ паскудзена, але яна стылёвая. First Rachel and now Kate? Блін, This is што, the ну end сапраўды of the я Vortex нічога не Club. знайшла. Ну, акрамя здымкаў з Кейт на той самай вечарыне, дзе яе накідалі наркатой. То бок, гэта пацверджанне, што яна таксама гэта ўсё бачыла. І, можа быць, у гэтай справе таксама замешаная. Ну, пойдем. So Chloe is waiting for me in front of the main hall. Ось тут можна здимок зробити так само. Ось. Ні. Видите, яка вивёрочка гуляється. Ей, здимок. Ей, я ж натиснула. А. Look at На. the lens and say nut. Gotcha. Ха-ха-ха. Другі здымачак. Я наўрад ці зберу усе, але вось гэта я памятала.
О, Хлоя нам пише. О, на маті щось ти написала. Ну все, мы тут еще зробили, что могли. Principal Wells. Are you serious? I'm toast if he sees me. Nobody can expel me. Not yet, anyway. Так. What a day. Blackwell almost lost another student. Wish Kate Marsh would just skip town. Now I... Директор накидався. I know I have a set of keys on me. Все, Max the Ninja strikes again. все. Ну, відавочна директору увогуле не падабаецца, што ў яго звязаныя рукі. Так, ці ось тут у нас яшчэ нешта ёсць. Магчыма. А, божухна. Я Get it? спужалася. Booyah. Like I'm a scary punk ghost. More like a scary Chloe. punk asshole. Hey, Chloe, Ну ты, I didn't exactly конечно. have the greatest day trying to keep my friend from jumping off the roof. I don't think I need you to prank me tonight, okay? Та за що? But you absolutely balls to the walls did save your friend. Kate saved herself. I couldn't even use my power. My head felt like it was being crushed. Then I had no clue what to say to her on that roof. Don't be so modest, Rockstar. Я бачу, Орегана, що Kate ти is хотіла alive. зробити, а яно не спрацювало. Га-га-га. Добре, я зроблю гэта все одно. Давай. Давай, скример. Ён не працуе? Ти чого не працюєш? О. Давай я верну табе лапки. Пачакай, каб ты змагла гэта зрабіць. Вось зараз яно адліпла. Давай я верну табе, каб ты магла гэта зрабіць у нечаканы момант. Каб усё было справядліва. Так, дзе мы... Халера, дзе гэта было? Ось, reward request. Блин, а дзе? Так, я не знайшла менавіта гэты рэквест, але я табе з іншых зараз верну. Будзе кэшбэк. Ось. Закидала лапками. Все, гуляем далей. Because of you. You obviously said the right thing. Теперь And your мусить badass копать. power is gonna save us all. We just need to connect the plays. And find out who almost killed Kate. We have to stop this from happening to anybody else. Oh yeah, and somehow stop that tornado from wiping out Arcadia Bay, right? Didn't you say that it was all about chaos theory? I don't see any control over this chaos. Oh right, except for your ability to, oh yeah, manipulate time and space. No biggie. Chloe, I just feel weird about some of my decisions, especially after I just got Nathan expelled.
Dude, do not even torture yourself like that. Let's focus on looking for clues, okay? We need to find out more about who Rachel was involved with around here. She was able to blend in with everybody, even with people I hated. And even though I don't know her, it feels like Rachel is guiding us to the truth. Fuck the truth. I just want to find my friend right now. It scares me to think where she could be. Do you think she's... Что мы думаем с Рэйчел зараз? Ей все файно, яна живая ці яна мёртвая. Добре. Alive? I have to think that, Chloe. Her spirit is so powerful here. maybe too much power? Max, we have to find Rachel soon. We have to. I promise you we will. Like you said, it's time to start the search for clues. Now tell me what's your secret. Drum roll, please. I present the spare keys to Blackwell. Thank you, step prick. You are such a boss, Chloe. I just don't want you to get into any more trouble. Look at all the trouble dropping in Arcadia Bay. At this point, who gives a fuck anymore? We're in it to win it, Max. Lead the way. I'm so glad you're my partner in crime. As long as you're my partner in time. Insert groan here. Thank you again so much for helping me put together a portfolio. Hopefully the rest of the class will follow your lead. I'm sorry I was distracted. As you know, it's not been a good day for Blackwell. I know this has been an awful day, and you can talk to me anytime, Mr. Jefferson. Thank you, Victoria. Капець, як я I'm glad надо it had його a relatively ліпні. happy ending. I don't know what I would have done if Katie jumped. Katie? I had no idea you two were that close. Did she? Well, how does this affect the Everyday Heroes contest? It doesn't. The contest is still a go, and I still have to pick the winner to best represent Blackwell. I've got all the photos, except one from Max. I'll give you a one-word sneak preview of Max's photo. Selfie. Listen, you've seen my entry. You know it's better than that. Wouldn't that be so cool to hang out together in San Francisco, Mark? Stick to Mr. Jefferson, Victoria, please. And, I haven't picked a winner yet. You already love my work, so it's not like you're playing favorites. Just imagine if you picked my photo, though. We would have to spend a lot of time together. That could be fun, don't you think? I'm going to think that you didn't say any of that. You might as well choose me. Otherwise, I might have to tell people you offered to choose my photo for favors or something. As a favor to your future, I'll also ignore that undisguised threat. This conversation is officially over, Miss Chase. I suggest you go back to your dorm now. Wait! I only... Are you fucking kidding me? Да, кринж. О, вітанки, Орел. So stupid. Just when I think Victoria can't get any more evil, she's about to get me over. Well, let's go find out. Блин. Жесть, конечно. Chloe the Keymaster. You know it. Dude, I don't know about this. We're both already in so much trouble. Not to mention the weed you brought into my room. Joking. I'm serious. We're not kids anymore. We're breaking and entering. If I have a key, how can it be breaking? I get charges for just entering. I'm serious. We could go to jail. Not if I'm related to the head of Blackwell Security. Stepshit will not want me in the hands of the local police. So we better find out what's in the principal's office first. You can rewind if we get caught, right? You have mad powers, Max. But my powers didn't save Kate. Maybe I did on my own.
Come on. One more door and our work here is done. Мы можем просто пробегчыся яшчэ паглядзець усялякае у школе. No trophy Так, will help есть Blackwell's такое. reputation now. A long time ago, Nathan got smacked down. О, шкілетик. Ох, гэта калідор. So Я glad you still вспомнила have your locker. апошні епізод даволі крыповы насамрэч. Вось трэба будзе магільшчыка туды клікаць, каб глядзеў. Бо я яго баюся, насамрэч 5-й эпізод, мне страшна яго перапраходзіць. Там вось ёсць момант, хто гуляў, той ведае, напэўна, пра што я. Вельмі. Ну і там вельмі дуже крыповых момантаў, але адзін ёсць проста жэсць. Ох, я ўжо баюся загадзя. Squirrels like nuts. Does that mean Samuel is... Nah. Ну таки што? That's it. What the fuck? The security officer should have the key to the principal's office. He's hiding shit, like everybody here. Well, now we definitely have to get this door open. Believe it or not, I know a little about lockpicking, thanks to Frank. I might as well test out my thief skill. Go for it. We're already in this deep. Well, you could look for the key, just in case. Why, yes, I could. Шукаем ключики. Nothing here. Шуфлядочки. Dead end. Все будзе ў апошняй шуфлядцы, вядома. Crap. Boring. Here are the keys. None for the principal's office. No key for thee. We have to find another way in. Guess I didn't spend enough Занадто time with шмат Frank, шукала. but I'll use my DIY lockpick tools while you come up with a better plan. My plan has a name. А, Уоррен. Hey, Warren, you busy? Just bubble hearth, you'll be okay. Listen, I need your physics expertise stat. Without naming names, if somebody had access to the art and science labs and wanted to construct a device that would, say, open a locked door, would you maybe kinda know how? Huh? No, I'm just asking for fun. Thanks, science guy. No. Stay. We need you as backup. Just send the text instructions now. I'm sorry, I'm just not sure about a movie night right now. Don't hate me. And thanks for the help. This sucks ass. Goddamn door. Try not to wake up everybody at Blackwell. Sorry, Max. I got nothing. What about your plan? Так, нам тепер треба I'm gonna go put it together. Can you stay here and not get caught? зайсці I might get on ў the other side of клас that door before хіміі you, і The race is on. See you soon. ключ нейкім чынам можна знайсці, але ў мяне ні разу не атрымалася. Вось што. Значить, це так. Уф, нам треба... всялякое. Warren is such a classic nerd. Let's see if I can find those items. Ідем. Десьці тут мусить бути кабінет.
Gross. I hate that formalin smell. An A minus? Alright, alright. So Dr. Max did help Warren this morning. Ми йому допомогли отримати. Так, нам треба цукор. Sugar. Цукор. Only 3 more items to go. Натрий хлор. І ще... Добре. О. Натрий хлору 3. Амаль. Вітанки, могильщик. Тут, до речі, ти гуляв у гэту гульню? Тут у апошнім епізодзе, то бок 5-м, ён даволі хорарны насамрэч. Тут, у прынцыпе, ёсць хорарныя моманты, такія крыповыя. Але апошні епізод рэальна... Там ёсць момант, якога я вось рэальна баюся. О. Ай, напужала. Ти дала ради. Ой, капець. Як серце грухае, капець. О, гэта можна таксама. Everybody's asleep. Іх сфоткаць. I hate to wake them up, but I want a picture. Можем уключить, зрабіць пікчу і адмотати час. Thanks, fish. Nice work. Все, мы отмотали час. Все, нас не спалять. Здымачок застаўся у нас. Пакуль ідзем файна. Блін, дзе там знайсці гэтую штуку? Што нам трэба? So, sodium chloride is a weed killer. You'd think Warren would have told me that factoid. Ой, дякуй. Мы першыя 2 гадзіны стрыма збіралі гэту камеру, тому што яна з лего зробленая. Ось. Гэта канструктор насамрэч. Паказваю. Таму... Цяпер ёй стылёвы аксесуар. Давай і табе пакажу, як выглядае, калі ты глядзіш у шукальнік. Глядзі. Опа. Ось. Так, нам трэба атруту для раслінак знайсці. Okay, I have the can. Ага. You're halfway home, Max. Warren. Не. Так. О, нам сюди. This is like a scene in a horror film. О, хоррор, кажу. Ёсць такое, ёсць. Oh, Kate. Even when you were sad, you tried to see the good in the world. Shit. Фотка Daniel's a Кейт. better illustrator than photographer, said Max, the art critic. Так. Victoria, that is pretty fucking sweet. How can I hate somebody that shoots like that? Фотка Вікторії.
Victoria's cigarettes? I'm sure Mr. Jefferson is impressed. Мені здається, можна зробити здимок гэтых цыгареток, але я не пэўная. Не, нельга. Окей. Дзе можна знайсці атруту ад раслінак? Для раслінак? Я не памятаю. Ось гэта нам трэба. The tape is mine. Only one more ingredient left. I probably should find those items now. Ну і ён вельмі класна зроблены. Таму што тут дэталькі, якія звонку, яны вельмі такія ну прамыя, то бо тут няма вось гэтых пупырышак звычайных легаўскіх, вось з гэтага боку бачна. Ну і ён меншы, мне здаецца, чым сапраўдны палароид. Я ніколі вось палароид у руках не трымала. Вось, але мне здаецца, што ён меншы трохі. Ось, яшчэ прышпільна, я вось заўважыла, што тут ёсць порт для успышкі. То бок, дайце пакажу. Кшталту вось. Кшталту, куды можна успышку ляснуць, таму што вось у Макс палароид са успышкай. Прышпільна. Вельмі хочу сабе падобную камеру. Дуже хочу. Max, if you can't find sodium chlorate in the science lab, give it up. Ну што ты гэта ціснеш на мяне, гульня? Ну, зараз яшчэ раз зайду, пагляджу, што там. Вітанкі, вітанкі. There's got to be something I can use here. О, вось яно. Here's the sodium chlorate box. Бярэм. You know you're clumsy, Max. Don't waste your rewind power. А. Use the damn chair. Now it's time to show Chloe that Max is the bomb. Take it easy on the door, Chloe. Let's try this instead. Boom! Literally. Yes! Time to blow shit up! If you'll light the candle. This is so cool! Get ready to haul ass. Уф. That was so fucking cool! Oh, we are toast! Here comes the whole Arcadia Bay Fire and Police Department. Зараз я все so повырашаю. Все нормально, я все повырашаю. Ізі. Тому що час не впливає на мене. Я знаходжуся поза часом. Хоба. If I can get this bastard open, she can't cheat with her rewind. Oh, this is bullshit. Fucking door. Welcome to my domain. You are magic! I have no clue how the hell you got in there, but you did it, sister. The company I keep. Now, let's find what we want and beat it. My powers only go so far. Ось і не треба відстрілюватися. Man, I can see why the principal locks this room up. Fancy faux art crap.
He must want everybody to know he has money, but no taste. How can you trust somebody who has a fucking bronze bird in his office? I'm glad I was expelled. Yes, if only the principal had a Monet or Picasso, you'd still be at Blackwell. Eat me. I'm gonna pilfer the papers on this ugly-ass desk. Мане и Пикассо — это попса. Okay, sure. It's ugly, but damn, is it a cozy chair. This is your chance to truly get all deductive and shit, Sherlock. Find us some clues about Rachel, or Kate, or Nathan. Anybody. I'm on the case. Так, давайте я на хвилинку отойду у прибиральню. Не губляйте, зараз вернуся. Гей-гей. Так, працює.
Я вирішила. Ой, дякую. Дякую за водичку. Я вирішила добити свою трускавочну кому. Зараз я ще лясну трускавок. О. This pretty much sums up Kate. Shy and sweet. And in the wrong place. Дата народження 12 вересня 95-го года. Яна тільки на год мені молодшая. Очмуреть. Only 2 more files to go. I certainly can't use this. Look at this pile. Tumbleweeds. Weird. This asshole has a spotless record. Ага, у його цудовно все. Вітанки, Джек Блек. Like I'm not gonna read my own personal file. Яна так само мені молодша тільки на год. Тобок Макс зараз мусить бути 29 годов. Дивно. Я ніколи не звертала на гэта увагу раней. Цяпер звяртаю. Ён на 2 гады старэйшы. This file is going to be so spotless, I'll projectile vomit. Так само ідэальны файл. I have to make sure Warren doesn't have a criminal background. У Уоррена ўсё ідэальна. Let's nab this last file. GPA 4.0, напевно, значить, Always що він wanted to say видатний. nab. This should be hanging in a thrift store. Можна файл Хлої знести. Ті Рейчел. Rachel doesn't seem so troubled based on all this. But there's not much О, here Яна about the police видатниця. investigation. О, Рейчел 94-го года. Яна 22 ліпеня. Дзень нараджэння Рейчел. Яна 94-го. Ага! Мы з ёй равесніца, атрымліваецца. Атрымліваецца і Хлоя? Хлоя столькі ж гадоў, як і мне? Man, I don't blame the Так. principal for expelling Chloe. Bad Chloe. А. Пришпільно? I think we found everything in here. I should go join Chloe now. So, Nathan Prescott's dad is a bully too. Shocker. That is so cool that my signature actually counted. Go, Miss Grant. You're not so tacky up close.
Max, you better come check out these files. А, напевно, Nathan готовтушку accuses треба Rachel було of bringing сфоткати. drugs on campus, and my step troll went along because he thinks Rachel was a bad influence on me. Assholes. If David is teaming up with Nathan Prescott, that's a bad sign. Nathan Prescott III. Ooh, he's so money. And you know Prescott's dropped major bank to bury Nathan's real file. Look, it reads like a rap sheet. Bad grades, teacher complaints, secret probation. But I was expelled? At least Nathan was finally suspended. Check out that note. Open it. It's just some crazy drawing. It's not a drawing. Look. Rachel in the dark room. Rachel in the dark room. Over and over. That's it. That's fucked up. What does this even mean? Nathan is truly psychotic. I know he has something to do with Rachel missing. Whoa, listen to this. David M. always asks what's going on in my head. David M. always helps me follow those he follows. It's pretty cryptic. No, it sounds like they formed some sort of weird team, the Super Hebrews. Jesus. David was stalking Kate, hassling me, and now we know he was all over Rachel too. Oh, we are so going into his garage files. Plus, I'm getting a little paranoid in here. We got our info, let's bail. But maybe we shouldn't leave without a gift. No, you are not taking the cozy chair. Max, do your powers include mind reading? Or did you just rewind because I tried to steal the chair? Shit, I'm confused. It's the powers of best friendship. I know how you roll. We should definitely get out of here. We pressed our luck enough. Hello, what have we here? Holy shit! Jackpot! Гроши. Cha-ching! Wow, that's a lot for the handicapped fund. Dude, there's $5,000 here. I could pay Frank back tonight. This will chill him out after you almost, shot him. Are you gonna make a big issue out of this? Or just rewind and take the greenbacks for yourself? I hope you do that instead of lecturing me. Так, що ми робимо з грошима? Покидаємо гроші на місці, ці забираємо собі. Поехали, голосовалка. У чаті з'явилася голосовалка. Калі ласка, приймайте удзел. Нагадваю, што вы можаце закидываць дадатковыя галасы, калі вы лапкавы магнат. Таму што у нас тут не сапраўдная дэмакратыя. Ну, не, кшталту за грошы не трэба, каб была магчымасць у сапраўднай дэмакратыі купляць галасы. Я вся з трускавак складаюся. Трускаўкі цякуць ва мне, і я адзіна з трускаўкамі. Уф. Шмат думаем.
Ой, так прышпільна праз гэтае вакенца выглядае гульня. Хех. Яшчэ ідзе час. Ну, шукай себе у прашвандоўках Аркадзій Бэй. Чик. О, я бачу чат. Не крадзем, кажа чат. Ну, значыцца, не крадзем. You really want to take money from the handicapped fund? I know you need to pay Frank back, but I've got my power to protect you, right? There's a lot of power in that horse-choking wad of cash. But yes, Moral Max is right again. I guess. Let's get the hell out of this office morgue. Я бачу чат. I know that money would have helped Chloe and me. Ён кажа мне, ягоная сутнасць кажа, о, мне здаецца, гэту птушку неяк можна сфоткаць, а мабыць, не. Ці гэта трэба, каб Хлоя тут была? Ну, добра, гэта здымак мы прапусцім, відаць. Так, вось... Добра. Тут трэба, каб Хлоя была, і трэба яе сфоткаць. Ну, не сфоткалі, ды і не сфоткалі. Яго сутнасць мне кажа, што пасля гэтай перадачы мне вырастуць... Care for a midnight swim? The Blackwell pool is ours. Swimming? You want to take that risk now? It's been a cray week. You didn't let me take that money to pay off Frank, so if he pops a cap in my skull, at least allow me to have a little carefree fun for a few minutes. Splish Splash? You're right. We hella deserve it. Splish Splash. Did you actually just say hella? I think I'm a good bad influence on you. Пры тым, што Хлоя навучылася казаць Хела ад Рэйчел. І смешна атрымалася. We're in the Otter's lair. Big fucking deal. I want that heated water. We still have to play it cool, okay? Тепленькая водичка. I still go to school here. You can own this hellhole once you figure out your rewind power. Chloe is so psyched for girls' night out, so I better follow her evil plan. Ой, дякую за водичку, Орегано. Уф. Ну дык што? Нам трэба туды прабрацца нейкім чынам. I hope the otters will survive. Ай. Табе б не падабалася, Макс. Ну што, ідзем да хлопчыкаў ці да дзяўчатак? Няма вартаўніка. А, ідзем да Girls, of дзяўчат. course. Girls. Ooh la la. Let me check to see if the pool's heated. Я так бы мовіць, з падвоеным значэннем пытання.
А, вартовник же буде все одно Looks like Brooke зараз. wants to go to the drive-in Ой, with ні. Warren. Ой, ні. Зараз буде страшно. Я не готовая. So, Victoria's secret is selfies. Я Go fuck your- нравится. No. Jefferson said don't confuse art with the artist. These are cool shots. Ах. Яна перадумае пад канец гульні. Наконт арта і артиста. Не, нам не сюди. This isn't a desperate cry for attention or anything. Hello, gorgeous. You wish, Max. You just look like a snoop. Ooh, pink goo. I see why everybody brings their own soap. О, I hope so, friend. ой. Max, try to find the light for the pool. I want to see the sharks. Otters don't like sharks. They bite. So do I. Hit that light. Добре, шукаємо ключальник. О, Just when I thought it was safe to go back in the water. можемо до хлопчиків завітати, напевно, зараз. А, где включальник? Где рубильник? А. Мне здаецца, у арыгінале неяк все больш відаць было на гэтым узроўні. Тут я не ведаю, куды ісці. No running, no dying. No dying? Добре. Не чапай, болясні. Ну ідзе, а вось гэта падобна на ілюмінацыю нейкую. О, спіс Looks like гасцёў. I'm the Vortex Club bouncer. Decisions. Давайте выкраслім Oh, імёны. I'm sorry. Your names are not on the list. You'll have to eat shit now. Яна ўсё адно трапіць туды, але... А. Холера. А дзе? Всё, я заблукала. Мабыць, гэта дзесьці паблізу, я проста тупанула. А, ну... I don't think anybody has ever drowned here. I hope. А, вось гэта сюды. There has to be a control panel for the lights around here. Вось. Блін. Що тут цікавого є? Нічого?
So, the big plan is win. Добре. Файний план. О, Time to do or dive, Max. ну что, скокнем. Блин, ну давайте. Oh, yeah, baby. Feels like a hot tub. Too bad you made me feel like the queen of assholes because I wanted that cash stash. Tell me you're not gonna stand there watching me like a zombie. Don't you dare! Come stop me, hippie. Okay, you asked for it. Cowabunga! Why, look, an otter in my water. Dun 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 dun. You are so obvious. And I still get freaked out by that movie, so stop. I can't even watch any of those shark shows. I'll just Aw. rewind and harpoon you. Otter's revenge. Cheater. Yeah, you wouldn't know about that. Не дарма я у купальнику. I wish Rachel was here. She would totally love being in here at night. Wish you guys had met each other. We will. With all this stuff going on, I'm starting to think everything is related, and I want to find out for Kate's sake. She almost died today. Your power is changing everything, Max. Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore. Thanks, girlfriend. You know what I mean. You're becoming like this force of nature. More like luck of nature. Come on, my power failed trying to rescue Kate. Maybe I'm just stumbling back and forth in time. For what reason? You didn't stumble when you saved me, Max. Thank God. But what if I had? What if Kate didn't jump, but you would be dead? So it's time to start moving forward in time. And we're obviously connected, since without me, you would have never discovered your power, right? Absolutely. You make me feel like I know what I'm doing. And you make me feel like I have a reason for still being in Arcadia Bay. I hope so. Stop being so goddamn humble. You're like the smartest, most talented person I've ever known. More than Rachel Amber? Dude, I'm not her groupie, okay? And I'm sure you have Blackwell bros all over you. Like Warren. О, что мы скажем про Уоррена? Что ён бридкі? Ці ён найс? Мы ж мутим. Мы вырашылі, што мы мутим з Хлоей, тому давайте скажем, што ён брыдкі. Гэта хлопчык, гік, які запаў на Макс. Ён нам дапамог узарваць вось дзверы. Добре. Ew. I don't want any Blackwell bros over me. There's a couple cute guys there, but they'd probably think I'm a total nerd. Nerds are hot. You just don't have any confidence yet. Unfortunately, Я that згодна. didn't come with my rewind power. No worries. Once you get over yourself, you're gonna make the world bow. As long as you're there with me. Don't look so sad. I'm never leaving you. Now I'm getting cold in here. Because we're yapping instead of attacking each other, otter versus shark style. I think I've had my pool experience for the year. Let's check. Let's call it a draw. I'm gonna freeze my ass off when I get out. А, як холодно тут мусить бути зараз. Ох.
Gross. I feel like we just went swimming in Chlorine Bay. You look cute with your hair soaked in chemicals. Thanks. You would know. Hide! Хоррор! Бля, Move, Max! Don't waste your power on getting busted. блядь, а куди? Блядь. Бежим. Are you shitting me? Бля. Dude, hide! Like when we were kids. I could use my power, or just look for a hiding spot, or both. Where are they? Hey! Блядь. Hey! Блядь. Это I wonder все how we're gonna run софтлок. this. Софтлок Эй! отбылся. Лол, все, я засофтлочилась. Hey! Блядь. Гэта было Эй! тупо. Ну я трошки паціху, помалу, я зараз Эй! порухаюся. Бля, куди? Я нічого are не they? бачу. Hello? Hey! Блядь. Where are they? Hello? Я не люблю хавацца, гэта так напружана заўсёды. А я такая сцыкуха. Я ўсяго баюся. А, не! Hello? Блін, ён ідзе Are you there? сюды. Не ідзі сюды, не ідзі сюды. Рыгана, та за що? Better not try any Halloween pranks after today. I'm serious. I heard something over here. Блядь. А, не, я ну пропустилась. Ой, не. Курва. Я Where ну are they? пропустилася до конца. Hello? Ага. Треба на курок натискати, а не на бампер. Мяне так напружваюць гэтыя моманты. Трэба будзе яшчэ хавацца ў гульні, і мяне гэта так бесіць. Я не люблю напружаныя моманты, я сыкло занадта жорсткая для такога. Мне трэба краш. Better not try any Halloween pranks Мне after трэба today. краш, які Serious. за мяне пройдзе ўсё. I heard something over here. Who's here? I got a flashlight and a stick. Треба сюди ісці, напевно. Так. Ой. Боже. You're so invisible. Let's bail. Ай. Фуф. Wait, turn around. Блять. They're coming. We have to find another way out. This is bullshit. You can't go back to your dorm now. You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight. You want me to crash with a Blackwell security officer I just busted live so I'll be safe? Okay. Into the car. Get in. Later, fuckers! Max, you rock! We are so fucking awesome!
Yeah. Yes, we so are. Викрути. Магчима. Уф, як напружено. Ой. Рванула наушники. У Хлои. Так. Любой незразумелой ситуации робим селфи. Always remember this moment. Photobomb! Photo hog. Yay. It feels like a different world from yesterday. We left a skid mark on Blackwell last night. Like it needs another one. I'd like to do something good for my school in Arcadia Bay. I can't even submit my photo to represent. I just don't want to be rejected. Every great artist gets rejected before they get accepted. So you have to enter a photo. Even though I'm pimping the school in town you want to torch? Come on, I don't want to see Arcadia Bay burned to the shore. I just say shit like that because I've been trying to get out of here since you left, basically. If I could find Rachel, then pay Frank off, I'm still leaving to start a whole new life. Wish we could just hang out all morning like we used to. Maybe we should get up. I have to get back to Blackwell soon. Oh, does the schoolgirl have a test today? I'm starting to feel like going to Blackwell every day is a test. I just need to get on my regular school schedule again. Так, где он учится, коли такое отбывается? I'm so wiped out from last night. But it was awesome. I have to ponder what kind of criminal I've become. Last night was only the tip of the iceberg. I have to admit, it was pretty cool to take over the Blackwell gym. Today the gym, tomorrow the world. We need to step it up. We still have to be careful how I use my power. I don't want to get stuck in time. Sidewalk and the pigeons in my window reflection. Все, треба прочинатися. Mask I polish in the evening by the morning. Okay, I need to get dressed now. Уоррен написал. Frank might think twice about messing with Chloe now, but if David finds out, shitstorm. I thought Chloe might put up a pic of me instead. Can't compete with Rachel. Є фотка з Рейчел. Відомо. Holy shitballs. Frank is scary. I should have let Chloe take that money. Time to put on your daily armor, Max.
Chloe is so damn cute. She's really trying to suss out what my vision means. At least we haven't been identified. Yet, thank God she's okay. I wonder when I can visit her. Кейт у лікарні зараз. Зараз шукають love тих, this хто увірвався до школи. Wow. I remember this old phone. We decorated it together. О, розкладушка. Man, if I had stayed hidden, David wouldn't be targeting me. I don't think I'll be moshing today. Є речі хоча б складені. У мене сраджу, звичайно. The fact that she put the photo next to Rachel's is so touching. Це той самий здимок. Not sure what the trouble was that started all of Пришпільно, що тут можна бачити ілюстрування, Макс. the reasons all have run away, but the feeling never did. It's not something I love this song. I would recommend, but it is one way to live. I'm lucky David didn't bust me for acting like it was my pot. What is simple in the moonlight Ugh, still reeks like a chlorine factory. See if you can find a suitable outfit in my fashion hole. so calm. Chloe doesn't seem too upset she didn't take that money from the hand. I love this morning light. It's so peaceful. Wouldn't it be wicked if we could just hang out here forever like when we were kids? Yes, but sadly we're not kids anymore. At least you can date now, right? My dad was terrified of the day I would discover boys. О, ми про хлопчиків почали розмовляти. Ці у тебе був хлопчик? So, you never really told me if you had a serious boyfriend while I was away. Not serious. Hella stupid, usually. I went through a boy toy phase. Among other things. I can't see you with any of the guys around here. Because you have a good eye. That's why I was so glad Rachel came along to rescue me. Это так, Твиттер зараз. Зато, блін, я не знаю. Лайки приватні. Ось так. Ось гэтага ми добіліся. Ботаў да пізды, а падабайкі прыватныя. О. Яшчэ за грошы рэдагаваць твіты можна. О. Ось гэта тое, чаго мы дабіліся. Дзякуй табе, Ілан. Sounds like you totally crushed on Rachel. You would have too. Smart, sexy, and sassy. Like me, right? Well, duh. Maybe Rachel would have fought over both of us. You wish. Then again, maybe. You're a photographer and she wanted to be a model. Ну, шукаем адзенне нейкае. I don't think I'll be moshing today. Okay, time for some Chloe cosplay. Hey, there you go. Rachel left a bunch of her clothes with me. She's your size. But not quite my style. Max, you don't have a style yet. At least give it a try. You can always rewind back to your chlorine brand t-shirt and generic jeans. You suck. I like my shirt and jeans. But it would be cool to try on Rachel's clothes just to see if they fit. Stop second-guessing yourself, Max. Put this on and let your inner punk rock girl come out. You can afford to take chances whenever and whatever you want to try. For example, I dare you to kiss me. What? I double dare you. Kiss me now. Цалуем. І вона нам каже: слабо поцілувати. Не, ну давайте все зробимо голосовалочкой.
Поехали. 2 хвилины вам хопить. Ці мені за гэтым тут. Ну давайте. Чисто дзеля птушачки. Голосовалка. Я пакуль схаджу у прыбіральню, а вы тут галасуйце. І котку пагладжу. Вядома, я не сумнявалася ў вас. Всё, я пагладзіла котку, гэта самае важнае. Смокча! Damn, you're hardcore, Max. Now I can text Warren and tell him he doesn't stand a chance. Unless he's into girl-on-girl action. You're such a dork. Oh man, that was priceless when I kissed Chloe. She didn't think I would. I think Rachel's style is a little more subtle. Like me. You better not rewind and take that kiss back. You know I'm hotter than those Seattle art holes, right? Вона каже, тільки не думай вертати час і забирати гэты пацалунок. Найс. Looking sick, Max? A couple tats, some piercings, and we'll make a thrasher out of you yet. Ready for the mosh pit, Shaka Bra. Maybe not. Go on down and say hi to Joyce. Free breakfast. I have to, wake and bake first. I promise not to tell. Let's not rewind and find out, okay? У мяне, на жаль, нема червоної кашулі. Увогуле. Во, моя адзіная. Добра, у мяне ёсць яшчэ кашуля, якая белая. І яшчэ белая. І ружовая. Таму не атрымаецца выглядаць, як яна зараз.
Все, идем. Так, тут... Oh my god, that smells so amazing. It's like when we were kids here. О, Кейт нам написала. Значить, це так, тут ёсць нейкая тэма з птушкай. Я не памятаю, што тут трэба зрабіць. Nobody in this town has a fucking clue as to what's happening. Or do they? I better not go in there. David might be in bed. Ew. For everybody else in the neighborhood, it's just another morning. О, прибиральня. Check out Mad Max. Ready to fucking thrash. О, I'm фоточка. so hardcore. Готово. О, птушка, вось. Ми можемо допомогти птушечці, напевно. Але я не пам'ятаю, як. Chloe has had this damn dirty pirate towel since we were kids. Serious flashback. Chloe never used to care when I borrowed her toothbrush. Ні, ну ми не будемо користатися єйною щоткою. Feels so good to wash my face after all that chlorine. And hiding. О, фарба. You know, I haven't gone through a dyeing my hair blue phase yet. Maybe it's time. Може бути. Може бути. Як висвітлилося, фарбувати волоси, гэта весело. І, ну, нам треба, напевно, відчинити окно, каб птушка могла вилетіти. Птушка. No way. That's the bluebird I saved Monday in Joyce's room. Блін, ми її виратували. Я вже не пам'ятаю гэта. Яна залетела внутрь. Добра, ідем. Не ведаю, што тут яшчэ можна зрабіць. Як дапамагчы птушачцы. Окно не атрымаецца адчыніць, яна памрэ. Уф. Блін, я памятаю, чым скончыцца гэты эпізод, і ух. І яшчэ пачатак наступнага. О, фоткі. Looks like a message. Там ёсць паведамленне, мы пакуль не будзем яго чапаць. Who drinks beer this early around here? Блін, я б зараз так само піўка ляснула, але мне здаецца, у мяне няма. Ну. А, вось птушка. Ух. Птушечка. I remember when Chloe and me would take turns in the swing. We would push each other so hard we'd fly way up in the air. Chloe always wanted to swing all the way around.
I always got scared and would jump off before I flew off. And Chloe is still trying to get high. Блін, я ось задумалася про тое, што, блін, якая файная гульня. Яна адначасова таймлес, ну то бок, блін, я гучу, як гэта жанчына з мему. Караце, яна адначасова падыходзіць, напэўна, яна актуальная зараз, і пры гэтым у ёй ёсць такі дух часу, калі яна была створаная. Гэта вельмі дзіўнае і класнае спалучэнне. Кшталту, ты вось глядзіш на яе, і яна кшталту выдае, як яны гавораць, што яны робяць, як яны выглядаюць, яно трошкі выдае час, калі гэта было створана. Але пры гэтым, паколькі у цэнтры сюжэта проста чалавечыя думкі і перажыванні, гэта ўсё адно падаецца актуальным творам. Вось ейныя думкі пра ностальгія, думкі пра страчанае дзяцінства, ну, якое ўжо скончылася. Гэта ж усё і актуальна будзе і для тых, хто будзе гуляць у гэтую гульню зараз. Напрыклад, я страшна падумаць, ну, кшталту 10 гадоў таму, калі я была плюс-мінус такога ўзроста, гэта было актуальна для мяне, а цяпер, у 2024 гэтыя праблемы і пытанні будуць актуальныя для зумераў нейкіх. Гэта так дзіўна і так класна. Jeszcze butelki, птушечки, nie. Dobra, давайте повітаємося з мамою. Хлої. Good morning, Joyce. Rachel, I mean Max. Oh, you startled me. Well, you fit those clothes well. Thank God you're not a hellraiser like her or Chloe. Now tell me exactly what you want to chow on. Єсті! О! Наші так, блінчики. Ці яйкі з беконом. Вось, нарэшце, вельмі істотны выбар у гульні. Не, ну, на момант выхаду яна была топавая, але так больш моцна, што яна застаецца і зараз. Так. Я разумею, я кажу, я не гуляла на рэлізе, але я гуляла, напэўна, праз гады 2 пасля рэлізу, і яна мяне вельмі ўразіла. Класная гульня, яйкі з беконом. Ой, я б зараз блінчыкаў навернула, тым больш, што у мяне яшчэ трускаўкі ёсць, я не даела. Заўтра прыгадаваць, напэўна, можна. Але блінчыкі, гэта ж спякота, яшчэ жарыць блінчыкі ў такое надвор'е, гэта, напэўна, занадта. Але файна было б. Добра. Яйкі з беконом, значыць, яйкі з беконом. Eggs and bacon all the way. Remember when you guys would sleep in until I yelled out, wakey, wakey, eggs and bacon? Totally. We'd wake up so fast. So this time you can help me with the ingredients. I need you to grab me the actual eggs and the bacon. Значыць, нам трэба яйкі і бекон. I can handle eggs and bacon. Wowzer. Chloe still eats the same cereal. So do I. I should evolve and become a vegan, but... bacon. Яна кажа, трэба развівацца і стаць I love that they веганкай. still have the same refrigerator.
Ну, што я магу сказаць? Мне здаецца, яна ў новай гульні стане такой. Блін, вось, калі кажуць пра ежу, мне адразу хочацца есці, але я ўжо паела. Oh, jeez, can you help me get this bird out of here? Што за птушка? Дзе яна? Недзе яшчэ пее птушачка. Добра, нам... О, яйкі. The eggs always come first, as Joyce used to say. Joyce looks so different in her street clothes. Thanks. After all these years and everything that's happened, it's great to see you and Chloe together again. She hasn't had a good friend since you or Rachel. Oh, those clothes remind me so much of her. Such a sweet girl. I'm just hoping she's living large in LA. I'd love to think that too, Joyce, but... We are on the same page, Max. I keep hoping that Rachel will show up or even send a message to Chloe from Hollywood. Or wherever she is. Be honest, Joyce. Do you think Rachel is okay? God, I hope so. She is smart. And she always landed on her feet. Maybe I don't know her as well as I thought. Maybe Chloe doesn't either. Sometimes I feel like I don't know Chloe as well as I thought. Max Caulfield, are you actually jealous of Rachel? Maybe. Rachel was so much cooler than me. You think? Then why has Chloe been telling me she wishes she could be more like you over the past 5 years? Doubt it. Did she really? 5 years ago feels like 1,000 now. And that makes me what, a century old? You're only 18, Max. Oh, youth. If only I could go back. It's not all that, Joyce. Voila, a breakfast fit for us queens. And a king. Go sit at the table. Что у газете Oh, пишут. man. I don't want to be famous for this. Про апокалипсис, класс. Ну, давайте есть. I'm glad that's creamy and not crunchy. Thank you so much, Joyce. I'm never leaving this table. Good, you can clean. I guess nobody waters the plant here. Нет, давайте есть. Все, мы все съели. Bring those eggs and bacon to my belly. I'm glad that's creamy and not crunchy. О, я на фоточки нам хочеш показати? Я, до речі, зараз, каб кат-сцену не перерываць, я не тое, каб шмат ела арахісавай пасты, але я, ў прынцыпе, не дуже люблю арахіс. Вось. Не ведаю. Неяк гэта не самыя смачныя арэхі, мне падаюцца. Часам я магу паесці там у цукерках нейкіх, але сам па сабе арахіс я не дуже люблю. Дызлайк. Адпіска. Ну, кшталту, я памятаю, што калі я паспрабавала арахісавую пасту, мне дуже спадабалася, але сам па сабе арахіс мне не такі смачны, як іншыя арэхі.
Я вельмі люблю фундук. Вось фундук класны, вось лясныя гарэхі класныя. Вось, вы тут разам. Я не ведаю, чаму мне арахіс проста не так дуже падабаецца. Хаця, напэўна, вось арахіс, калі ён у мёдзе, прышпільна. Ва ўсіх астатніх варыяцыях не. Made me remember so much. I know these photos don't measure up to your work, Max. My favorite photographers probably take pictures similar to yours. You make David happy, Joyce. He wants us all to be happy, Max. He's just not great at showing it. I don't think I can rock this outfit like Rachel. You have your own cool style. Wowzer. I totally remember that day. О, фото. I'm glad. William took this picture with his instant camera. Oh, it was the last picture he ever took. He had his car out right after this, and Гэта фото зрабіў бацька. I'm sorry. I didn't show you this to be morbid. In fact, I want you to have this. This was when my baby was so full of life and light. She was hopeful, positive. Everything she's not today. And this was the last time I ever saw Chloe truly happy. Апошні раз, калі Хлоя была шчаслівая. Did you guys have a bonding session about how fucked up I am? It's not always about you. Chloe, please. It's too early to start picking a fight. Eat instead. I'll keep the warden busy while you go peek in the garage. Now stop whispering, or I'll know you're talking about me. Stop being so nosy, Mother. Jeez, I can't do anything around here without everybody getting up in my shit. No one can even joke with you, Chloe. You fly off the handle like that. Excuse me. I have to use the bathroom. Sure, run off and pee when you should back me up. Now who's being paranoid? Just listen to yourself. Nobody else does. I do need to get into David's computer. He's gotta be hiding shit. No shit, it needs a password. How about step douche? Try again. I need more clues. Так, мы не будем паліцца спробай. Нам трэба знайсці штосьці, што нам пакажа на пароль. О. Maybe I could try stepdad for the password. Не. Nothing to see here. Naturally, David would buy a... I can even see the combination. Oh. That might be a useful password. Комбинация. Ну. Nothing in it. There's no way Chloe can put that gun back now. Боже, наколькі у яго зброі. Ах. Huh. Maybe this ID number might work. Ён былы вайсковец. I could try the license number for the password. Всё трэба абнюхаць. Looks like David has read this a lot. What did he learn? Гэта кніга пра тое, як ветэранам вайны вяртацца да мірнага жыцця. Ой, David has been dragging this head around since 2001? Ён яшчэ і паляўнічы. Obviously, David's parents care about him. That date might be a good password. Cute. Can't picture David driving Joyce around with this on the car.
Joyce might as well have wrote "Let's get married." Я йому написала нотатку на рахунку. That might be a useful password. О, ось. Мені здається, гэта пароль, нумар чека. Ось ён паеў яйкі і сосиску, тост і кофе. Now the car looks ready to roll. This is a better hobby for David than surveillance. That's cute. Could be a password here. Even David Madsen might be an angel to somebody else. Всё, мы ўсё просто праглядзелі. Штосьці з сям'ёй. Не, стоп. Ось гэта. Score! Max the hacker strikes again. Whoa, spoiler alert. Rachel definitely hooked up with Frank. But why does David care? Ён зачуў за Рэйчел. Яна муціла з тым чалікам, Instead of stalking якога Kate, мы David амаль could не have helped her. застралянули. Ось ён фоткаў Кейт. This is so wrong. Нетранерка. Creepy bastard. Ён сачыў і за Макс таксама. I better tell Chloe about this now. It's just one more thing to make her sad and mad. Всё, мы схавалі, што мы там былі. Всё, ну атрымліваецца, што мы не даведаліся амаль нічога файнага, акрамя таго, што Рэйчел муціла з Фрэнкам, то бок гэтым чалікам. Жудасным. Oh, I should know that Chloe can't get through an hour without creating drama. Крацей яна пасварылася з маці. Nice breakfast. David, you back already? I have to take a nap after writing up vandalism reports last night. What happened? Some little shit-ass punks broke into the swimming pool. This is what happens at these PC bullshit colleges. Entitled students taking over the campus. Do you know for sure it was Blackwell students? Who else would do it? And I'm gonna bust them. Figures you'd be here. Is that your Rachel Amber Halloween costume? You know more about her than me. No. You and Chloe think you know more than anybody. Like all teenagers. Leave Max alone, David. Stop threatening students. He threatens them with surveillance cameras, so he can spy on everybody. Like he spies on all of us here. Don't start, Chloe. Not now. Yeah, I'm just always starting shit, right? You're a total paranoid, David. Not now, Chloe. You used to call me a loser for getting kicked out of Blackwell. So who's the loser now, David? Who haven't you accused or harassed? Between your investigations into Rachel and Kate, what have you done besides get in trouble? Так. За каго мы ў гэтай спрэчцы? За Хлою ці за Айчыму? Ойчыму. Карацей, за Дэвіда.
Трошки маніпулятивні варіанти. Там варіанти з Хлою ці замудзення. Але ось, блін, я не буду спойлерити, як я би адказала. Добре, магчыма, я могу сказаць, я б, напэўна, была ў гэтай спрэчцы замудзення. Вось. Але я не скажу чаму. Таму што Арыгана не гуляла. Зараз мы высветлім, за кого. Я пока погуляю ще з камерой. О, я гляджу на ваш чат. Зовсім трошки засталося. Блін, я ось гляджу, капець, як хочеться собі полароїд. Ой. Акції полароїда пойдуть уверх після релізу нової частки, я упевнена. Пришпільне яно адлюстровало. 50 на 50? Нічого собі. А що робити будемо? Дайсом, значиться. Ну, ви даєте, конечно. Ну, погнали. Ну, там нечто однозначное, здається, почекайте. А ні. Ні, 19. Значить, це замудзення будем. Ха. Вось гэта прышпіл. Listen! We don't know that David did anything, and nobody has any proof against him. As far as we know, it's Nathan Prescott who's the real threat so far. I would cut David slack here. Oh, would you? How generous, King Max. So suddenly it doesn't matter how shady David has been acting. Or that he keeps all those weird files on your classmates. Or how you're always going off on how creepy David Enough! is. I don't want anybody being accused of anything. There's been too much of that crap going on around here lately, and I don't want it in my home today. Well, I agree with that. Now, if you all don't mind, I'd like to forget about work and sit down and eat some of this incredible grub. I have to take a dump. Are you coming, Max? Ёй не сподобалася. І вона незадоволена. Maybe I went too easy on David for Joyce's sake. І вона покрутиться на нас. Причим жорстко. Thanks for letting me down again, Max. Why can't you just rewind so I don't have to see you defending that asshole? Ні. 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 Так вирішив льос. О, ми наводзённики і не читали. І у яе прышпільны дзённік, дарэчы. Калі будзеце гуляць, то чытайце абавязкова. І вельмі класна. Вось гэтае селфі, якое яны зрабілі.
Listen, when I went through David's laptop, I found pictures of Rachel and Frank being more than friends. Right, no way, Max. She was just posing to tease Frank. If you're not gonna believe me, why don't we check out what Frank has in his RV? What's that gonna prove? Frank has Rachel's bracelet. What else does he have in there? Motherfucker better not have anything. For his sake. Let's check the door. Frank gets so wasted, he sometimes forgets to lock it. I can't believe you hung out with him. Not anymore. We have to be casual ninjas here. Shitballs. Okay, here's the plan. I'll go to the diner and distract Frank by telling him I have his money, but he needs to come with me. Then you come in and rewind so Frank doesn't see me. Then you can tell Frank he needs to check out his RV, and then you rewind after you get the key, and... Chloe, I got this. I'll be right back. Don't let my epic plan get in the way of yours. I'll try to scrounge up a Scooby snack to distract his mangy mutt. Now to find a quick and easy way to snag Frank's keys. Так, нам треба скрасти ягоні ключики. Locked. Damn, there has to be food for you somewhere. Треба знайти їжу для... What the hell is this? для собаки. Я, ось щиро, абсолютно не пам'ятаю, що тут треба зробити. Look at all these flyers. It's so sad that nobody will read them. Hey, how's it going? Peachy. Interview over. Worst interview ever. Work is dried up around here, and I have bills to pay. Time is money to a guy like me. That sucks. Wish I could drive right out of Arcadia Bay. Whole town is crumbling. Snow, eclipse, and a slut trying to commit suicide. Maybe you should leave then. What if I could? Hell, even that shifty Rachel What's-Her-Face asked me once if I'd drive her to Los Angeles. You knew Rachel Amber? Can you tell me about her? Nope. Christ, why don't you get a real job instead of homework? I'd love to see you Blackwell turds try to drive my 1977 Needham 18-wheeler out there. Like I said, interview over. Можем йому сказати Hey, how's it? про ягонну машину. Actually, I wanted to ask if that's your bitchin' 1977 Needham 18-wheeler out there. How the hell did you know that? My friend Rachel Amber told me about this cool rig in town because I love taking pictures of truckers. You knew Rachel. She sure didn't give a rat's ass about truckers. Or real work. Oh, so you must have known her too? Only from the diner. She was just a gold digger. She belonged in California with all those... you-know-who-know-whats. Good riddance. But you can take pictures of my truck anytime. Є, ми Take можемо care. зробити здимочок. Хе-хе. Фоточка. На месте. О, знову гэта пані. Hi, how are you? I remember you. I heard about that girl almost jumping off the Blackwell roof. Kate Marsh. I was able to actually talk her down from the roof. That was you? Well, if I had a bottle, cheers. Thanks. Wish I had a bottle for you.
But I need to find out who else is involved in this. I'm probably a bigger snoop than you. People pretend to not see me, so I see everybody and everything. Including Nathan Prescott? That spoiled shit finally got kicked out of his daddy's school. He also drugged the girl who tried to jump. Sounds like you know a lot more than me, child. I just think Arcadia Bay is in trouble. Maybe you'd like to tell me what you're hiding. I feel like I can trust you as much as Chloe. And you wouldn't think I'm crazy. Too late for me to judge anybody. Plus, you're not crazy. I'm just gonna say this. I had a vision of Arcadia Bay being destroyed by a tornado. For real. Ми таким чином її вирятуємо. Bad mojo is in the air this week. Thanks for the warning, Max. Ну, і вона б хоча б не помре. Коли що. О. Птушка. Неужели нам придется внутрь зайти? Я не хочу. Птушку чапать так само не хочу. Tornadoes, snowfall, eclipses, now dying animals? Holy shit. Good lord, bacon. I'm ready to nosh again. Ugh, but I need to get those keys from Frank. Never mind me, officer. I'm just here to steal a drug dealer's keys. Я уже не памятаю, что... О, Нейтан. Nathan has time to get drugs from Frank because he was expelled. Чого він тут робить? Не виглядає б місце для його. Ага. Ми тут усякое можемо зараз поробити. Шталту глядите. I just wanted to see what would happen if I did this. I'm gonna kill you. Ну добре. Turn up the brain to 11, Max. How can you snag Frank's keys? Я не ведаю. You show up after almost shooting me? You have serious balls, little girl. But hanging out with Chloe, playing with guns and dressing like Rachel doesn't make you cool or tough. The fuck do you want? How do you know these are Rachel's clothes? Because she looks beautiful in them and you look like ass. Aiming a gun doesn't make Дякую you за any комплімент, sexier. бро. Grab your keys and let's check out your RV. Let's not. You fucking creep me out. In other words, Max, no keys. Maybe I could chat up that officer, or even Nathan, and then go all Groundhog Day on them until I get the info I need. Ясно, нам треба з усіми погутарити. There she is, Super Maxine. That's your new nickname around the bay. Sorry, but you did earn it. We're all real proud of you for helping Kate down. Thanks, Officer Barry. I was just lucky. And right on time. Kate is who counts. I'm glad you're representing Blackwell Academy. I thought Nathan Prescott represents Blackwell. Well, don't make me backwash this bacon. You know what the Prescotts represent. Taking over Arcadia Bay? You're not far wrong, Max. I heard the Prescotts are working on some new big land deals. Mr. Prescott helped out my family once a while ago, so I made a deal with him that I can't seem to get out of.
Man, if I could get one instant replay in life. I better finish my breakfast first. Ми чогось довідалися. Thank. I'm glad. О, Well, I heard a rumor you were working for the Prescott family on the side. Jesus, doesn't this town ever shut up? I don't blame you for getting extra work. Look, sometimes I check up on the Prescott family to make sure they're doing all right. Nathan included. Keep this quiet, Max. Try interrogating somebody else, Lieutenant Caulfield. Rachel? Whatever the fuck. Oh, look. Max Amber. Nice outfit. By the way, thanks for getting me fucking expelled, you twee bitch. You're lucky this is a public place. Considering we're in a public diner with a police officer right over there, you shouldn't advertise your rage, Prescott. Oh, yeah? You shouldn't have bitch snitched on me to that fucked up principal. I heard your dad hired a local cop to keep an eye out on you and Frank Bowers. Like a babysitter. Bullshit. My dad doesn't hire. He owns. And these pigs know better than to narc on me. Do they? I hope that means Frank won't get busted. Eventually, he will. Guy's into some freaky shit. He told me once he took a weird blood oath for Rachel. Forget I told you that. А, Seriously. Now get off my crack, whore. Keep your pie holes shut. жесть-то, конечно, мерзотная. But that doesn't explain the recent extreme weather patterns. No, but we have to start with the hypothesis that climate change is a partial cause for the unseasonal weather. That doesn't explain everything, of course. Frankly, we don't know yet. Dr. Hedora, will your team know more after their latest tests? I hope we see more patterns, which gives us an atmospheric template. Many local residents of Arcadia Bay have been questioning what has been going on with this crazy weather. We had an eclipse yesterday, a snowstorm 2 days ago, which, as most of you know, is not common this time of year. It's unprecedented, to be honest with you. The last time that we had a snowstorm of this caliber was over 100 years ago. All of us are questioning what is happening in Arcadia Bay. Нічого Please файного. feel free to call in and let me know what your experience has been. What you think this might be. Is this global warming? What is causing all of this crazy weather? Угу. Ну, мы можем с ним теперь погутарить. You show up after almost shooting me? You have serious balls, little girl. But hanging out with Chloe, playing with guns and dressing like Rachel doesn't make you cool or tough. The fuck do you want? Could I get you to drop Chloe's debt? Are you supposed to be a smart student? You'll find out if you do me this favor. Thanks, Godmother, but I don't need your favors. And Chloe doesn't get any from me. Блін. Такое почуття, бо стало горше. What can I do for you, Max? Треба, напевно, Хлої. No reason to go now. В сенсі, а що мені робити? You'd never know how weird this town is by these postcards. О, котика! You should have jumped, asswipe. Shit. What are the other signs then? Що апокаліпсис? Блин. Что я ще могу сказать?
Are you fucking stupid? Get out of my space. Damn, I really pissed him off. Добре, я отмотаю усё. Rachel? Whatever the fuck. Oh, look. Max Amber. Nice outfit. By the way, thanks for getting me fucking expelled, you twee bitch. You're lucky this is a public place. Блін, ну нешта нічого нового я не доведаюсь, поході. Блять. I bet Frank hooked you and Rachel Amber up with party supplies. Nice try. Rachel partied like a fiend on her own. More than me. I doubt that. Like you would know, virgin. Even that pig over there knows Rachel hung out more with Frank. I mean, don't talk to the cop about that, dumbass. О. Копу можна нечто сказати. О. What can I do for you, Max? Nathan said that Rachel Amber represents Blackwell, with Frank Bowers. Bowers ain't no student anymore. Sadly, he does represent one side of Arcadia Bay. I want you to stay out of his orbit, okay? Him and that rabid mutt. I heard something about Frank Bowers and his puppy. That boy does love his dog. Especially when the dog is your personal drooling bodyguard. You can bet he trained that poor thing on blood. Gross. I wouldn't bet. О, Where did he get the pup? Frank used to bet on dog fights. Now, to his credit, he had a revelation. He saved a bunch of the dogs, kept one for himself. He's still a creep. You and that Chloe stay away, right? Ага, мы доведаліся, што ён выратаваў сабачку. Ну, мабыць, гэта нам дапаможа. You show up after almost shooting me? You have serious balls, little girl. But hanging out with Chloe, playing with guns and dressing like Rachel doesn't make you cool or tough. The fuck do you want? You act so scary, but you did save all those dogs. One, I'm not acting. Two, who told you about the dogs? It's actually a great story. You're an animal lover. Could I pet the doggy? I could go grab him from your RV right now. I won't even let you pick up the dog shit. А? Besides, you don't want a leash. You want these keys right here. Look at your eyes dilate. You're worse than a junkie, Max. But no fix for you. Добре. Ми зараз візьмемо ключ. I'm afraid I'll have to take your keys now, asshole. You did not just do that. Give me back my keys, bitch. Так. Give me my keys now. Час. Открутить час. Але brought. Now back to ключики Chloe. засталіся у нас. Ну, і тут насамрэч гэта круто наконт персанажаў гэтай гісторыі. Нават калі ты бачыш, што персанаж супер... Ой, нам трэба ёй дапамагчы. Калі ты бачыш, што персанаж супер мудзень, гэта у яго ўсё адно ёсць нейкая глыбокая гісторыя. Блін, не. Alyssa, watch out! Я дапамагу зноў. Quick thinking, Max. Да. На здоровьечко. Погнали, Хлоя. Careful, Max. Cujo ahead. I should have known. The amazing Spider Max.
I couldn't have done it without Frank. Now let's get in and out. You'll need this, Max. On your mark, get set. Throw! Значится так, что мы можем зрабіць, спадарства? Мы можем кинуть на парковку и можем кинуть на дорогу. На шашу, литерально. Я думаю, что мы все тут нормальные люди, и нічога благога зрабіць сабачку не захочам, але... Я кинула голосовалку. Давайте покуль схожу, котку погладжу. Это 2 хвилинки покуль идут. Ну і цудоўна, што на паркоўку. Я ў вас верыла. О. Get the treat, boy! I think we just made that dog our bitch. Get it? Now we can snoop in peace. But let's not waste time. The doggy is busy now, but he might come back. Ты нормально, нормально. Мы же не хочем забивать собачку. Мы же не зусім ляснулись, правда? Damn. I thought my room was a shithole. You're not a creepy drug dealer. Frank has issues, but he's not creepy. At least I didn't think so until I saw him with Rachel's bracelet. Oh, we could cruise everywhere in this bad boy! Can you see us heading down the coast to Big Sur and beyond? Yes, we'd be tearing up the highway. And you'd probably want me to kiss you again. Chloe, we're on a schedule. We need clues about Rachel. Макс, навошта ты флиртуешь? I know. Just daydreaming.
You scope the area while I hack his Zip, computer for nada, info. nothing. Так, ми шукаємо ніяку інформацію. Frank is almost a made-for-TV hoarder. This place is nasty. That would be so cool to take this baby on the road with Chloe. Frank must have a reason to keep a police radar nearby. The archetypal filthy guy dishes. Good to know Frank has a knife lying around. Crappy Wi-Fi out here. Must take him days to download porn. Yuck. Too bad I don't have my Frank Bowers decoder ring. That's a pretty extreme lighter. Is Frank going to deal online now? I could pry this vent open with the right tool. Так, треба. That's almost cute to see Frank posing with his dog. That's almost cute to see Frank posing with his dog. Ну так, він любить свою собаку. Of course Frank gets the munchies. Chloe isn't scared. She's loving this. Pompidou? For reals? That's a poodle's name. Добре, треба взяти ножик. This is almost as good as a set of keys. Curses! Nothing here. Там нічого немає, треба шукати Whoa, what the hell is he інше. doing with that dog? Stop. Ooh, Frank's stash. О, сюди. My blade will open any portal. Oh man, Rachel and Frank's dog. Рейчел його не собака. I don't know if I should be touched or disturbed. Гэта ліст любовны, до речі. I'm glad Rachel got to drive this beast. She looks genuinely happy. Rachel really did hang out with Frank. I'm learning more about Rachel than I want to know. Trouble in paradise. Так, Of course Frank gets the munchies. He would wear a collar. Nice rig. Glad Frank treats something here with respect. Треба... Так, все, мы все сховали. That makes me ill that Rachel posed like this for Frank. I wrote him love letters. I can't believe she was banging Frank. Rachel straight up lied to my face. Why didn't she say anything? Because she knew how you would react. And she wasn't much of a friend, huh? Just another person who shits all over me. Why does everybody in my life let me down? My dad gets killed, you bail on me for years. My mother gloms onto step-fucker. Now Rachel betrays me. Chloe, Rachel is missing. Nobody betrayed you. Bullshit! You totally defended step-stalker. Fuck everybody. Chloe! Все, я напсиханула и сошла. И кинула ключи на дах.
Chloe, you can't keep blaming me and everybody for everything wrong in your life. Правильно. It's so not fair. I blame somebody, otherwise it's all my fault. Fuck that. It's just life. Shit happens. It's nobody's fault. Згодна. Blah blah blah, as Mr. Это Jefferson would життя. say. Ніхто не And виноват. Kate Marsh. Yes, Kate Marsh almost killed herself. Such sad, okay? That doesn't make me feel any better about my fucked up life. Get it? So who do you most want to blame? My fucking dad, of course. Hello? Ва ўсім вінаваты яе батька, бо ён памёр. Вельмі зручна. You blame William? Really? Yes, I do. Damn right. He chose to go out that door and leave me forever. Chloe, your dad didn't choose to leave you. I know that, Max. My mom actually blames herself. Just because she wanted a ride home from work. Sometimes, even I blame her. No, you don't. Yes, Max, I do. Do you know what it's like to wait for your father to come home when you're a kid? And he never does? No, of course not. But I was with you that day. It was just a terrible accident. I wish that made me feel better. But ever since he died, my life has been dipped in shit. You don't want to hear this, but you're still here. Alive. With me. And that is no accident. You're right. I don't want to hear this. Chloe, I can't do this out on my own. I need you with me. And Rachel needs you. Ну, можно и так сказать. Вітанки, вітанки. Блін, я пам'ятаю, чим скончиться епізод, але не пам'ятаю, що буде зараз. І колькі яшчэ засталося до конца, халера. Мне здаецца... О! Гэта канец эпізоду, всё. Вось гэта апошні іх здымак, які зрабіў ейны бацька. Ну, бацька Хлоі. Oh my god. What is happening now? Time for a picture. Cheesecake! Come on now. Pancake. I can't even see. О, як же я ахуела з гэтага моманту калісьці. Так. Мне здаецца, я памятаю, на мышцы гэта было вельмі складана, а вось на геймпадзе вельмі проста. Сфокусироваться. Someday Dad'll get one of them newfangled computers. I hope the flash didn't scare you, Max. This is a keeper. Not until I see it first. You know the rules, Dad. Max, tell him. Whoa, hey. You look totally pale. Are you okay? Yeah, I just... yeah, I'm fine. Okay, Chloe. Give me the thumbs up or thumbs down. Well, I might just allow this one into the family album. You're the boss. What is this? But not the cook. William Hint, is hint, here. Daddy. Yes, And we can't Chloe expect is your just mom a to rush kid. home and serve us slackers. Am I Who that wants to far have back in many friends? You time? mean pancakes? In France, they call them I'm crepes. 18 years The old French inside my chef uses 13-year-old assistants self. If you want to eat How? We. I volunteer to break the eggs. Do you remember how many Все, eggs? мы Mom said it перасунуліся depends. у часе That's на 5 true. гадоў таму. So, how many eggs? Don't you У dare дзень, калі Joyce loves памёр William so much. ейны бацька. question the chef.
Right, like you're the real cook here? I am when your mom is away. Man, I remember Chloe reading this. But not after today. I'll let her know that. I know I've seen those pictures before. That's a cool snow dough. Hello? Hey, honey. Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Мы... Так ён... Гэта Oh, же I didn't know you іншы had to get чалавек. groceries. Of course I'll come pick you up. Now I'll have an excuse to get a mocha. Be there shortly. Love you. I have to stop William from taking his Так. car today. Мы можем... Ой. Do you remember how many eggs? Mom said it depends. Right, like you're the real cook here? I am when your mom is away. I'll let her know that. Ось, мы можем теперь предухилить ягоную смерть. А! Не? Не-не-не-не, рано. Блин. Mom said it depends. That's true. Boom. So, how many eggs? Disconnected. Dare question the chef. Right, like you're the real cook here? I am when your mom is away. I'll let her know that. Карацей, што здарылася? Ейная мама, мама Хлоі, яна... Там нешта аўтобус зламаўся ці што, і яна папрасіла бацьку, каб ён заехаў за ёй, прывяз яе з працы. І ён паехаў і разбіўся на машыне. I know they never took that big vacation. І цяпер мы вырубілі тэлефон. My family never took fun, goofy photos like this. Халера, яму патэлілі на мабільны. I have no idea why the home phone didn't ring Блин, just now. не. I'm just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course I'll come pick you up. Now I'll have... Яму ўсё адно патэлілі. Нам трэба нешта зрабіць, каб яму не патэлілі. Не! Ой, блин. Mr. Price, in case you're thinking about using your car, I heard there's awful traffic and road construction, so you shouldn't drive at all. Max, you are the road warrior. I promise, if I have to go anywhere, I'll drive like I'm taking a test. Fair enough? Not really. I just know the roads are bad and stuff, so... Что мы Since можем you're obviously зрабіць? my Я не personal памятаю. GPS, I feel safer already. А So чым don't look so гэта worried, я Max. выкнецца? Ну вось паглядзім. Чым? Блин. Ой, не-не-не. Не, я адмотала занадто шмат. О, камера. Now I get to take a picture. Strike a pose. Make me a star. Just make me look young. Ось мы зрабілі яшчэ здымачак іхні. О, халера, што мы можам зрабіць, каб... Не-не-не-не-не. Не, халера, трэба зрабіць здымак. Я хочу зрабіць здымак. Я забываюся, што трэба не на тую кнопку націскаць. Халера. Што мы можам зрабіць? Мы можам яго скрасці тэлефон. А, я успомніла. Hey, honey. Ён I have no idea why the home phone дагаворыць, didn't ring just now. і нам трэба ўзяць I'm just making a тэлефон, fabulous breakfast with схаваць Chloe and кудысьці, Max. We're all going to work at the Two Whales. а потым
Oh, I didn't know you had А, to get ні, groceries. ні, я Of course I'll come зрозуміла. pick you up. Нам треба Now I'll have an знайти excuse to get a ягоні mocha. ключі. What a mess we made. Я I вспомнила. remember those cool drawings I did with Chloe. She doth have many bags of delicious grub for us to feast upon. Де ягоні ключі? You are ridiculous. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's $1 for the swear jar. You mean your college fund? Keys, please. Де ключі? Де вони? Покажи мені, де ключі. Я їх сховаю. Ага. Ага, дякую. Тепер треба відмотати на момент, коли він ще не шукає ключі. Так, і він ще розмовляє. I'm just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to Холера, work for 2 ключі. What? Я ведаю, що вони Oh, тут, I didn't ну. know you had to get groceries. Of course I'll come pick you up. Now I'll have an excuse to get a mocha. Be there shortly. Love you. Гей, гульня, гей, а дай мені ключі. Excuse me, ladies. I have to go rescue yonder queen at the Save Mart. She doth have many bags of delicious grub for us to feast upon. Гей. You are ridiculous. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's $1 for the swear jar. You mean your college fund? Keys, please. Блін, а де? Як я їх можу взяти? Ей. Я ж бачу, що я не тут. Треба, напевно, доглядіти до кінця. You can't hide from me forever. Now lock up after I leave. Play nice. Ось я бачила, що ключі тамака. Mart. She doth have many bags of delicious grub for us to feast upon. Score! You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? Nice, That's nice, $1 for the nice. swear jar. You mean your college fund? Keys, please. Easy. I know I had those keys right here. I know it. Forgot all about you, little buddy. Release the keys. Of course. Last time I ordered from Spy Guy Electronics. You can take the bus, right? The stop is right down the street. This I can do. Good call, Max. Oh yeah, the bus is great. It comes every 15 minutes and there'll be plenty of room for you and Joyce and groceries and it'll save the environment. You sold me already. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this. Max, you are being so fucking strange. You feel okay? Chloe, I am awesome. We are awesome. Все, мы все поменяли. Блін, ну все ж таки до кінця ще трошки часу є, я забулася. Я пам'ятаю гэтый епізод і пам'ятаю апошню сцену. Я забулася, що між гэтым... Are you even listening, Maxine? All my friends in LA told me that Oregon was Max. cold every day.
Never, Maxine. I know. Sorry, Mad Max. You're not pissed at me, right? Right? Do you want to go hit the girls' potty and smoke a peace pipe? I think Max is hot. She's acting like so weird. You cool, Max? Nobody listened when I said we shouldn't Ну, let her in the теперь популярная vortex. Courtney, девчина. you don't want anybody in the club. Like whatever, bitch. Warren, he hooked up with Stella? Oh Ну, no. чему не? This is totally fucked up. What else have I changed? Chloe. Дэвид кіроўца цяпер. Мы здалі Нейтана. А, не, гэта ўжо... Так.
Вось. Мы выратавалі раслінку. Мы не дапамаглі Уоррену з экзаменам. Ну, кшталту мы маглі адзнаку выправіць. Мы не дадалі сябе у ліст на вечарыну, але мы выкраслілі некалькі імён. Мы не прыбралі паведамленне на аўтаадказчыку. Мы дапамаглі Алісе. Мы перасцераглі жанчыну. Мы зрабілі здымак у мінулым. І мы пакінулі адзнаку на коміне. Цікава, што па сябрах. А сябры не гулялі ў рэмайстер. Зразумела, так. Всё, наступны эпізод мы будзем гуляць на наступным стрыме. Ух, як вам? Як табе арыгана? Для цябе гэта першае праходжанне? Ну, ты першы раз глядзіш. Магчыма, ведаеш арыгана, не гледзячы на тое, што я люблю, калі ты на стрымах, але магчыма, калі ты хочаш пагуляць гэтую гульню у бліжэйшыя там некалькі год, калі яшчэ памяць будзе файная, ну, тым сэнсе, пакуль не забудуць дэталі, магчыма, табе варта прапусціць наступныя стрымы, таму што там будуць спойлеры. Хаця, напэўна, нават з спойлерамі гуляць цікава, проста не тыя пачуцці, напэўна. Ух. Добрых варыянтаў не шмат. Ну, так. У гэтай гульні такое ёсць. Што варыянтаў файных не тое, каб шмат. Ну, гэта вельмі класная гульня, гэта праўда. Пра што новая частка будзе? Ты маеш на ўвазе Life is Strange, якая выходзіць? Ну, выйдзе у гэтым годзе. У кастрычніку, калі я не памыляюся. Давайце тады я выйду з гульні. Мы ўжо скончылі. Яны недаступны ў Беларусі? Усе часткі? Я выйду з гульні. Ой. Так што стрымы. Заўсёды можна, так бы мовіць, купіць бясплатна. Першы эпізод можна пагуляць бясплатна, дакладна. Наконт усяго астатняга я не ведаю. Давайте я ўключу на фон. Окей, а дзе? Ось. Ну, добра. Калі лянівая, то табе... Значыцца, табе прыйдзецца ўсё разам са мной гэта перажываць на стрымах. Ну, відаць. Добра, давайце, пакуль мы размаўляем, я заклікаю котку. Цікава, ці атрымаецца, калі я вось зараз смачню адчыню. Ці ейны нос працуе настолькі хороша. Блін, яно як пахне. Ці яна прыйдзе. Пэўна, не. Давайте паспрабую яе сюды прынесці. Так, засумонім котку. Элечка! Элечка, я скарыстаюся твоей асобай. Карамба, салаги! Ідзе!
Где пиратская котка? Богиня пришла. А, так, яна такая. Погнали. Дяді. Вахаха. И смачні. Так, богиня. Давай я тебе по... О! Ты ж солодкая. Яна просто ейная гаспадыня, ну, ввогуле, ейная сям'я зараз на вакацыях, таму я просто сачу за ёй. Элечка. Не-не-не, не грызи. Так. Засумонили, засумонили. Гляди. Солодкая котка. У тебя на носе. На. Ось тут. Угу. Не ешь, не ешь. Иди. Угу. Иди, ось тут jeszcze засталося. Иди, у меня на пальчику jeszcze есть. Угу. Зараз буде. Элечка, я еще не доела. Элечка. Давай. Сколько? Давай. ASMR. Дети. Jeszcze jest. Ось, кришечку зосталося. Угу. Тут зосталося добре. Вона нечто почула там у іншому покої. Не доела нават. Ну, я думаю, что на гэтай ноце, на кацячым ASMR, мы з вами можем завершыць гэты стрым. Дзякуй вялікі за тое, што завіталі на гэты кшталту знянацкавы суботні стрымчанскі. Вельмі файна пабавілі час. Я спадзяюся, што вам было гэтаксама файна і
цікава паназіраць за праходжаннем Life is Strange, асабліва тым, хто глядзіць упершыню. Ну і давайте скокайце ў скрыначку, таму што зараз я вас занесу, да каго я занесу вас. Які выбар. Давайте занесем до магільшчыка чыста па блаце, таму што ўжо ён мяне пакарміў дранікамі, цяпер я буду да яго людзей кацянятак насіць у скрынцы. Усё. Усім цудоўнага вечара, файных смачняў і класнай нядзелі. Всё, пакулечкі.